день, паважанае гаспадарства. Дзякую всім, што прыйшлі. Сёння тут адбываецца канферэнцыя на тэму «Беларусь, выжыванне і адраджэнне нацыі». Вы заслухаеце 7 дакладаў на вельмі важныя і актуальныя на сёння тэмы. Секцыя дакладаў будзе цягнуцца прыкладна 1,5 гадзіны, а потым мы ўсіх заахвочваем да круглага стала. Спадзяемся на вашу цікавасць, на ваши каментары і пытанні. Мы будзем пачынаць з першага даклада. Павел Усаў, доктар палітычных навук, зачытае свой даклад «Неатоталітарызм як палітычная рэчаіснасць у Беларусі». Добрый день, шановное господарство. Я лічу, перед тым, як размаўляць пра способы і метады супрацьстаяння з сістэмай, якая, як мы бачым, пакуль што трывае і адчувае сябе даволі стабільнай і бяспечнай, трэба зразумець, з кім і з чым мы маем дачыненне. Бо толькі калі мы зразумеем ворага дасканала, як ён працуе, як ён функцыянуе, гэта не адзін чалавек, гэта цэлая сістэма, то мы можем в пэўным сэнсе падбіраць механізмы супрацьстаяння і акрэсліваць формы і метады такога супрацьстаяння, як і таксама спрабаваць прагназаваць, што будзе па выніку такога супрацьстаяння. Канешне, ва ўмовах той сістэмы, якая сёння стварылася ў Беларусі, такія метады барацьбы, супрацьстаяння, выжывання, адраджэння сфарміраваць, выпрацаваць даволі цяжка. Дык вось, першае пытанне, з чым мы маем дачыненне? На маю думку, пасля крызісу 2020 году, і з гэтым амаль усе на сённяшні дзень беларускія незалежныя аналітыкі і палітолагі пагаджаюцца, дык вось, пасля крызісу 2020 году, сістэмнага крызісу, электаральнага крызісу, можна нават так сказаць, электаральнай рэвалюцыі ў Беларусі, сістэма вельмі хутка эвалюцыянавала ад аўтарытарнай сістэмы, мяккага аўтарытарызму, часам можна яго было акрэсліць як неоаўтарытарны рэжым, неоаўтарытарная сістэма. Рэжым Лукашенка эвалюцыянаваў у форму, якую можна назваць як неототалітарна. Можна по-рознаму ацэньваць, чым ёсць тоталітарызм, я ў гэта ўжо не буду ўваходзіць, гэта тэорія. Шмат хто з нас нарадзіўся, шмат хто з нас нават і вырас у сістэме тоталітарнай, якім быў Савецкі Саюз. У свой час, канечне, без такой формы, як сталінізм. Дык вось, сённяшняя сістэма, якая стварылася ў Беларусі, яна прыгадвае шмат у чым формы тоталітарнага рэжыму, хаця, канешне, не такога ўзроўню, такога кшталту, якім была сістэма пры Сталіне ці сістэма пры Гітлеры тым жа самым. На чым асноўна грунтуецца гэты неототалітарызм у параўнанню, напрыклад, з аўтарытарызмам, які існаваў у Беларусі да 2020 году? Ну, перш за ўсё, канешне, тым, што сённяшняя сістэма пры Лукашенка ўжо не грунтуецца на ўнутранай легітымізацыі і на электаральнай падтрымцы, якая існавала у тым ці іншым фармаце да 2020 году. Зразумела, што ў Беларусі ніколі не было дэмакратычных выбараў, і можна там доўга спрачацца адносна таго, колькі ж процентаў, адсоткаў падтрымліваў Лукашенка на працягу ўсіх гадоў. Ну, магчыма, такі сталы электарат складаў Лукашенка каля 40%, потым падчас электаральнай кампаніі гэты адсотак мог вырастаць у тым ліку з прычыны таго, што заўсёды альтэрнатыва для большасці беларускіх грамадзянаў не выглядала такой прываблівай. Тым не менш, калі мы прыгадаем 2006 год ці 2010 год, заўсёды ўзнікалі на падставе фальсіфікацыі выбараў пратэсты не такія буйныя, як у 2020 годзе, але яны ўзнікалі. Тым не менш, Лукашенко ўсё ж такі ўдавалася захаваць электаральную падтрымку і самае галоўнае захаваць унутраную інтэгральнасць сістэмы.
бо ніколі крызісы палітычныя, электаральныя там 6-го ці 10-го году, яны не прыводзілі да дысбалансу ўнутры сістэмы. Калі людзі, якія функцыянавалі у сілавым апараце, у бюрократычным апараце, пераходзілі умоўна на бок народа. Яны заўсёды заставаліся ўнутры сістэмы, і сістэма функцыянавала даволі спраўна. Гэтага не адбылося, і крызіс сістэмы таксама наступіў у 2020 годзе пасля электаральнага крызісу, што прывяло к даволі сур'ёзным зменам унутры структуры. Перш за ўсё, канешне, да таго, што сістэма перастала базироваться і функцыянаваць на аснове электаральнай унутранай падтрымкі. Так званы кантракт электаральны быў разарваны. Лукашенко вельмі добра разумее, што беларусы не падтрымліваюць, прынамсі, у тым выглядзе, у якім існуе сённяшняя сістэма, яго персанальна і тую сістэму. І таму быў запушчаны зусім іншы механізм, хаця гэты механізм таксама існаваў усе гэтыя гады, але ён быў запушчаны на масавым узроўні, на сістэмным узроўні, гэта рэпрэсіі. І ў параўнанні з 6-м, і ў параўнанні з 10-м годам, нават з 2001 годам, гэтыя рэпрэсіі сталі насіць масавы характар. Не масавы характар, як мы прывыклі уяўляць сабе сталінскія рэпрэсіі, калі мільёны забіваюцца так, без суда, без следства ці з фармальным следствам, але рэпрэсіі адрозніваюцца масавым характарам з прычыны таго, што даволі вялікая колькасць людзей закранутая рознымі метадамі палітычнага ціску рэпрэсіўнага, ад фізычнага зняволення, арышты і выкідання з краіны, да псіхалагічнага увесь час размовы, праслухоўвання, прыходы участковых. Таму рэпрэсіі носяць сістэмны характар, яны не бесперапынна функцыянуюць. Нават калі ў 6-10 годзе была хваля рэпрэсій, яна не датычыла ўсяго грамадства, толькі апазіцыйнай часткі, і не мелі працяглага характару. Яны амаль праз паўгады спыніліся. А на сённяшні момант рэпрэсіі сталі асноўным метадам выжывання рэжыму. Яны носяць проста разнастайны характар і закранаюць не толькі грамадства, але закранаюць таксама саму сістэму, то бок адбываюцца ўнутраныя чысткі тых людзей, якія выявіліся нелаяльнымі з прычыны таго, што ў 2020 годзе часткова нават функцыянеры той жа сістэмы, якія падтрымлівалі яе, функцыянавалі ў ёй працяглы час, яны адмовіліся далей удзельнічаць у працэсе функцыянавання гэтай сістэмы, бо яна набыла абсалютна непрымальны для большасці характар. Так вось сістэмы рэпрэсіі, яна закранае таксама апараты бюрократычны і сілавы. Вельмі шмат сілавікоў арыштавана было, пазбаўлена свабоды, пазбаўлена рэгаліяў, вымушана была выехаць, хтосьці самастойна выехаў, хтосьці, застаючыся ў краіне, зараз не можа знайсці працу. То бок мы бачым, што акрамя такіх сістэмных рэпрэсій дачынення да актыўнага часткі грамадства адбываецца знішчэнне нелаяльнай часткі бюрократычнага і сілавога апарата, у тым ліку пры дапамозе подпісаў, якія збіраліся ў 2020 годзе. Гэта першы момант, калі мы кажам пра рэпрэсіі. Другі момант – фізычны аспект рэпрэсій. Калі мы параўнаем рэпрэсіі пры нацысцкім рэжыме ці пры сталінскім рэжыме, гэтыя рэпрэсіі тычыліся вынішчэння ввогуле і апазіцыі, і той часткі нелаяльнага да рэжыму грамадства фізычна. То бок гэта фізычнае вынішчэнне людзей. У нас таксама адбываецца фізычнае вынішчэнне людзей. Гэта не забойства на масавым узроўні, а стварэнне умоваў, пры якіх беларусы вымушаны пакідаць краіну. Па сутнасці, на сённяшні дзень вось гэты працэс ліквідацыі пасіянарыяў у Беларусі набыў масавы характар. За апошнія гады выехала каля ад 150 до 200 тысяч чалавек з Беларусі. Гэта масавая рэпрэсія проста. Гэта не дэпартацыі, канешне, не перавоз вагонамі ў Сібір. Гэта проста вымушаная міграцыя, якая замяшчае рэпрэсіі, бо гэта, першае, зменшае ўнутраную напружанасць, бо калі б гэты клас пасіянарыяў у Беларусі заставаўся, іх немагчыма ўсіх арыштаваць, так былі бы кропкавыя рэпрэсіі. Але гэта ўвесь час бы трымала сістэму напружанасці.
І любой момент, любой кризис мог бы спровокаваць выбух. Зараз гэтыя пасцянары вымываюцца, яны працягваюцца вымывацца. Такім чынам, ось праз вымушэнне да іміграцыі вырашаецца пытанне ўнутранай кансалідацыі сістэмы. Это такая таксама дадатковая частка рэпрэсій. Наступныя элементы – гэта намаганні, не тое, што не намаганні, гэта ўжо сталася, гэта фактычная ліквідацыя любой аўтаноміі палітычнай, сацыяльнай, культурнай унутры беларускага грамадства. Тое, што характэрна для тоталітарных рэжымаў, вынішчэння ідэалагічнай альтэрнатывы. Калі да 2020 года у нас все ж таки в краіне існавала разнастайнасць думак, меркаванняў, былі розныя групы, ініцыятывы, тысячы грамадскіх арганізацый, адукацыйных арганізацый, універсітэты прыватныя, школы прыватныя, дзіцячыя садочкі, дзе не было ідэалагізацыі моцнай. Зараз гэта все вынішчана. Больш за 1000 арганізацый, якія займаліся культурніцкай дзейнасцю. Перш за ўсё, я кажу пра нацыянальныя арганізацыі. Адукацыйнай, яны былі абвешчаны экстрэмісцкімі, зачынены. Нават вельмі важны элемент, да 2020 года у Беларусі было зарэгістравана 15 партый палітычных партый. З іх 7 апазіцыйных партыяў былі афіцыйна зарэгістраваныя і ажыццяўлялі сваю дзейнасць. Удзельнічалі ў выбарах як партыі, кандыдаты ад гэтых партыяў нават на прэзідэнцтва высоўваліся, можна і гаварыць праўду прыгадаць, як рух быў зарэгістраваны не партыя, як рух, і Тацяна Караткевіч удзельнічала ў выбарах прэзідэнцкіх. Гэтыя ўсе партыі на сённяшні дзень ліквідаваны фізічна і, па сутнасці, прыраўнены к экстрэмісцкім ці тэрарыстычным арганізацыям, як у свой час гэта было ў Савецкім Саюзе. Па сутнасці стварылася ідэалагічная інфармацыйная манаполія. Канешне, увесці яе ва ўмовах сённяшніх тэхналогій, інтэрнэту вельмі цяжка, ўсё роўна доступ да інфармацыі ёсць, але ў сэнсе інстытуцыянальным, па сутнасці, у нас вынішчана ўся прастора для актыўнасці аўтаноміі грамадства. Каб не зацягваць пра ўсе характарыстыкі, я зараз за хвілінку перайду, і што нам рабіць у такіх умовах. Але перад гэтым трэба таксама яшчэ дадаць адну рэч. Усё тое, што адбываецца ў Беларусі на сённяшні дзень, ускладняецца праз вайну і праз тое, што Беларусь яшчэ знаходзіцца пад прэсінгам Расіі. Фактычна можна казаць пра палітычную, стратэгічную, геапалітычную акупацыю краіны, і пры рэсурсах, якія мае Расія, Лукашенко, канешне, яшчэ і працягвае узмацняць сваю сістэму. І такім чынам Беларусь стала не толькі такім сама ў сабе рэжымам зачыненым, тоталітарным, неототалітарным, як Карэя, а стала паўночная, а стала элементам вялікай тоталітарнай прасторы, на якую, на нашу прастору, тую такую лакальную, вельмі моцна адбіваецца яшчэ і тая сістэма тоталітарнага ўздзеяння, якая сфарміравалася ў Расіі, антыукраінскасць, антызаходняя, немагчымасць манёвру. Ну і таксама ідэалагізацыя даволі моцная расійскага свету на ўсіх узроўнях. Школа, войска, вось апошнім часам дзесьці ў Гарадзенскай вобласці, так, там гэтыя часткі вайсковыя ўжо маршыравалі пад расійскім імперскім трыкалорам, так. Ідэалагізацыя ўнутры вайсковых структур, расійская ідэалагізацыя, я не кажу там пра лукашынскую, менавіта расійская. Все гэта, канешне, даволі цяжка ўплывае на сітуацыю ўнутры Беларусі. Такі падвойны ціск. Хаця апошнімі месяцамі там афіцыйная сістэма намагаецца з ярымі прапагандыстамі, рускамірцамі змагацца, такімі як Бондарова. Але это маргінальныя з'явы, калі мы кажам пра сістэмны ўплыў, тут, канешне, магчымасці Лукашенка супрацьстаяць ніякіх няма, яшчэ гэтае агульнае тэлебачанне саюзнай дзяржавы і гэтак далей. То бок вось лакальная тоталітарная прастора і яшчэ вось такая глобальная Расія. Што нам у гэтай сітуацыі рабіць? Гэта самая, напэўна, цяжкая частка выпрацоўкі механізму барацьбы з тоталітарнымі сістэмамі. Іх няма, па сутнасці, на жаль, бо сістэма не функцыянуе на падставе нейкіх інтарэсаў краіны ці на нейкіх інтарэсаў грамадства, яно вынішчае ўсё тое, што загражае стабільнасці персанальнай улады, стабільнасці гэтай сістэмы. Вынішчае ўсё, не клапоцячыся пра тое, пра перспектывы і гэтак далей. Але тым не менш мы ёсць, нас не знішчылі фізычна. І мы можам
функцыянаваць за мяжой у Беларусі, тут трэба размежаваць, канешне. Перш за ўсё, калі мы кажам пра тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, асноўнай задачай з'яўляецца якраз такі выжыванне, то бок магчыма фарміраванне нейкіх ініцыятываў абсалютна падпольных, неактыўных, бо любая актыўнасць адразу сустракаецца з рэпрэсіямі і вынішчэннямі. То бок асноўная задача зберагчы ўсіх тых, хто яшчэ застаўся ў Беларусі, каб яны не наражаліся на непатрэбную рызыку. Любое дзеянне павінна ўнутры Беларусі быць узважанае, бо гэта золата, тое, што яшчэ залаты запас, які застаўся ў Беларусі. Яно павінна быць узважана, бо калі пачнуцца перамены, можна абапірацца, і трэба будзе абапірацца толькі на тых, хто знаходзіцца ў Беларусі, хто яшчэ не выехаў. І таму той пласт, які колькасна ён застаўся, вельмі цяжка сказаць, але яго вельмі важна зберагчы, бо раптоўна, калі нешта здарыцца ў Расіі, ці пасыпецца там рэжым, ці пасыпецца рэжым у Беларусі, першымі, хто будуць нешта рабіць, будуць тыя людзі, якія засталіся ў Беларусі. Вось менавіта іх трэба зберагчы. Трэба, каб яны выжылі да моманту, калі не наступяць змены. Прызываць іх зараз на нейкія актыўныя дзеянні, на нейкія там акцыі, гэта самагубства для тых людзей. Асабліва, калі хтосьці прызывае іх, знаходзячыся тут. Нельга гэтага рабіць. Калі ёсць людзі, якія гатовы рызыкаваць персанальна, яны могуць гэта рабіць, але знову узважыўшы, якія гэта могуць быць наступствы. Як мы ведаем, наступствы закранаюць усю сям'ю. То бок вырызаецца пад корань усё, вымушаюць людзей выязджаць цэлымі сем'ямі. Гэта вельмі небяспечна. Таму я лічу, што на сённяшні момант па умовах такой сістэмы вельмі важна, каб гэты патэнцыял быў закансерваваны, але развіваўся. Патрэбны кантакты, патрэбны абмен інфармацыі, што адбываецца ў сістэме. У сістэме патрэбны ідэалагічны сабатаж, але фізычна гэтыя людзі павінны захавацца. І асноўная адказнасць за адраджэнне ідэйнае, палітычнае, інтэлектуальнае на сённяшні момант кладзецца на тых, хто знаходзіцца за мяжой. А тут, я лічу, сабраўся колер нацыі за мяжой у розных краінах. Вось гэтае дзеянне неабходна дзеля таго, каб захаваць ідэалагічны, палітычны патэнцыял. Магчыма, падрыхтаваць кадравы патэнцыял, калі яго будзе не хапаць унутры Беларусі. І вось тут асноўная задача, канешне, ідэалагічная кансалідацыя, развіццё ідэй адраджэння, нацыянальнага адраджэння, ну і падрыхтаванне нейкай мапы дарожнай, нейкай канкрэтнай дарожнай мапы на рэформы. Яны могуць падрыхтоўвацца ўнутры Беларусі, бо там могуць узнікаць суполкі, якія будуць думаць пра тое, як рэфармаваць. Ну, тым так ці інакш патрэбна вось такая актыўнасць сярод розных груп палітычных, нават не абавязкова там заклікаць, гэта на сённяшні дзень магчыма, да нейкай еднасці, адзінства, да нейкай там агульнагрупавой кансалідацыі. Гэта адбудзецца, калі пачнуцца нейкія працэсы па пераменам. Зараз важна, каб розныя палітычныя групы, ініцыятывы стваралі ўласны свой патэнцыял, праводзілі такія іншыя мерапрыемствы. Але галоўнае, каб нацыянальная ідэя развівалася, каб актыўнасць інтэлектуальна-палітычная таксама развівалася і назапашчвалася. І потым у момант, калі адбудуцца перамены, гэта ўсё магло спрацаваць адзіным фронтам. Калі ўжо казаць, часу няма на перспектывы перамен, як яны адбудуцца, гэтыя перамены, якія мадэлі гэтых пераменаў могуць быць, і сцэнарыі, я думаю, што мы можам паразмаўляць ужо падчас такой больш шырокай дыскусіі. А на гэтым я завершваю свой выступ. Дзякую. Дякую. Наступны даклад пад назвай «Расійская метадалогія знішчэння Беларусі і нацыянальны супраціў» зачытае палітычны лідар руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк. Будь ласка. Расійська методологія знищення Білорусі. На сьогоднішній день питання або виживання і адрадження білоруської нації є агульною темою, яка стоїть перед цілим поколенням. У 1994 году Україні, з 1994 года Україні
існує промосковській внутрішній окупації, яка у 2020 році привела до часткової страти політичного суверенітету Білорусі і створила повну енергетичну залежність від Росії. Тепер ми маємо фактично тоталітарний антибілоруський промосковський режим, який вже 5-й рік проводить масові антинаціональні репресії у формі гібридного геноциду з використанням пенітенціарної системи. Десятки тисяч білорусів знаходяться за кратами, з їх більше за 1500 політв'язнів. Тепер у виніку часткового визволення з-за кратів залишилося більше 1100 білорусів у тюрмі. Судовая система парализована бесправием и подпорядкована политике режиму. Придуманные законы и терминология под махчимости проведения бесправных репрессий. Адвокатская деятельность обмежевана. Адвокаты, что оборонять политично обвинуваченных людей, могут быть позбавлены лицензии або трапить за краты. КГБ і міліцейські структури отримали необмежовану владу над громадянами і повну безотказність за зловживання становищем і за любые дії. Обшуки і перетруси стали регулярною справою цих органів. Під час обшуку забирають знайдені гроші і коштовні речі, не даючи ніяких розписок. Гроші і речі не вертаються. При гэтым частку людей збиваюць, забіраюць у пастарунак, там таксама збіваюць і пасля кароткого суду кідаюць за краты, дзе здзекі працягваецца. Прадпрымальнікаў і невялікія бізнесы, якія яшчэ крыху існуюць, рэгулярна наведваюць гэтыя кагбоўска-ментоўскія банды і робяць паборы, пакуль бізнес не падае, альбо пакуль прадпрымальніка за недастатковую аддачу не садзяць у турму, придумавши причину, якой у реальности не было. Это апошние звестки, это стало в апошние годы, и конкретно я размовлял с людьми из Беларуси, которые этому подвергались. Это правда. Белорусскую школу режим фактично знищив. Засталося каля 7% белорусских школ, які так само вже наполовину белорускі. Окупаційна русифікація набуває у школах пачварної форми. Кожен день починається з построювання дітей шаренгу і примушення їх співати лукашистський гімн. При гэтым директор сидить у кабінеті і по відеомонітору, а в школі задействованы десятки відеокамер, назирає, хто співає, а хто не. До тих, хто не співав, альбо тільки ворушив губами і прикидувався, що співав, приміняються міри уздіяння. Директор, який не сочив за співанням гімну, тут же по доносу колег звільняють з праці. Тут важно, що по доносу колег. Доносительство стало массовой з'явою у 30-е годы. Шефами и наглядчиками в белорусских школах официально призначены милиционеры. У некоторых школах детей апранаюць у российское военное убранне для разных официальных мероприятий. Ёсць школы, где детей апранаюць у форму мытников и рыхтуют до мытной службы, минаючи обовязковые предметы навучания. Это все конкретная неофициальная информация. Передаю со слов батьков из Беларуси. Белорусская история выкинута з подручников. Так само ликвидовано вывучение творов вядомых белорусских письменников. Некоторые классики белорусской литературы 19 столетия объявлены экстремистами и заборонены. Читання, наприклад, Дуніна Марцінкевича, якого викинули з літератури, тягне кримінальний переслід і обвинувачування у екстремізмі. Гэта виглядає як у Північній Кореї, але тут уже давно не до гумору. Усе білоруське викидається, продумано, методично і неспинно. Заробили спис більш за сотню сучасних класичних білоруських авторів, які заборонені для читання і викинуті з публічних бібліотек.
Ліквідаваны Саюз беларускіх пісьменнікаў, беларускі літфонд. Адабраным пісьменнікам дом пісьменнікаў. Зачыненыя беларускія літаратурныя дзіцячыя часопісы, зачынены беларускія выдавецтвы, у тым ліку дзіцячай літаратуры. Уся беларуская фундаментальная навука і шмат якія гуманітарныя акадэмічныя інстытуты, напрыклад, мовазнаўства, практычна разгромлены. Ажыццяўляецца метадычны кадравы пагром універсітэтаў. Ліквідавана Гродзенская універсітэцкая гістарычная школа. Вучоныя гісторыкі выгнаныя за мяжу альбо загнаныя ў турму. Разгроблена дробнае прадпрымальніцтва. Забароненыя усе непрарэжымныя партыі. Знішчана дарэшты уся без разбору беларуская грамадзянская супольнасць. Больш 2,5 тысячаў арганізацый. І філатэлісты, і птушкі бацькаўшчыны, таварыства беларускай мовы і так далей. Мэта накіравана праз прадуманую сацыяльную і кадравую палітыку дабіваюць беларускую вёску, аснову беларускага этнасу. Знішчэнне вёскі пачалі яшчэ рускія бальшавікі у 20-30-х годах праз рабаванне сялян, праз развёрстка. Потым раскулачванне, потым калектывізацыя. Потым у 1960-70-х годах ліквідацыя неперспектыўных вёсак. Затым, ужо пры прамаскоўскім рэжыме Лукашэнкі, як працяг машэраўшчыны, стварэнне так званых аграгарадкоў. Знішчэнне вёскі – гэта бадай што самае страшнае, побач з расстрэлам сялян у 30-х годах, гэта самае страшнае, што рабілі і ўжо амаль што зрабілі рускія камуністы, машэраўцы і злачынцы лукашысцкага рэжыму. За часы русіфікатара Машэрава было запланавана знішчыць 74% беларускіх вёсак. Конкретно, у 1960-х годах у Беларусі было 34 тысячи вёсак. Машэраў планаваў знішчыць 25 тысяч і пакінуць толькі 9 тысяч. Такі быў план этноциду за советами. Это официальные известки, надрукованные в часописе «Строительство архитектуры Беларуси» в 60-х годах. Это не слухи, это официальная советская информация. Але каб гэты план ажыццявіць, у Советаў не хапіла на гэта вялікіх грошай. Затое пры гэтым жа Машэраве амаль цалкам была знішчана прыроднае палессе шляхам меліярацыі. Это прывяло да рэзкай змены лакальнага клімата у Беларусі. Я вам скажу, што клімат вы самі адчуваеце, у Беларусі ўжо другі, хто памятае, але знішчыўшы палессе, Прыпяць пачала выходзіць і затапляць увесь арэал. Бо раней вода як губка была у балоце. Што зрабілі ў 70-х годах? Обваловали Припять. Это значит бульдозерами на протягу сотни километров с двух боков зарезали эту землю и робили валы, как Припять не разливалась, бо высушили болоты. А что значит обвалование? Это знищение всех помников археологии. Но я уже не кажу про природу. Это все машэравшчына. Гэта прывяло да рэзкага змены клімату ў Беларусі. Таксама, а тут ужо увогуле без патрэбы былі выпрастаны і гэтым знішчаны бальшыня малых рэчак у Беларусі. Это вы з'яўляецеся сведкамі, што адбылося. Потым лукашысты пачалі знішчаць прысады і старыя дрэвы па гарадах, мястэчках, па дарогах і па ўсёй Беларусі. Заўважце, у сістэме вынішчэння народа такое дзеянне называецца псаваннем вобразу краю. І гэта нацыянальнае злачынства, уведзенае у заканадаўства некаторых краін. Прыйдзецца увесці нам. Заканчваючы гэтае паведамленне, адзначу, чым жахлівае ёсць для беларускага этнасу знішчэнне вёскі. Страшнае яно тым, што знішчанае не аднаўляецца. І ў сістэме русіфікацыі беларускай мова губляе натуральныя этнічныя карэнні. Хачу аднак супакоіць, гэта яшчэ не катастрофа, але моцны удар па нацыі і культуры, для нанясення якога, між іншым,
хапіла аднаго косноязычного малаадукаванага здрэльніка. Это іронія. Вось якім, як казалі марксістскія мудрацы, вось якая роль лічнасці в історыі. І такая роля яшчэ не закончана. Гаворачы, што гэта не катастрофа, зазначу, што мова можа адраджацца таксама з тэксту і з літаратуры. Тое, што цяпер таксама нішчаць у Беларусі маскавіты праз свайго узурпатара. Важнасць моўнага пытання для беларускай нацыі ў тым, што па вялікаму кошту беларуская мова і ёсць беларуская нацыя. Няма беларускай мовы, і беларуская нацыя перастае існаваць. Бо сітуацыя тут выключная. Побач Расія, смертельны вораг беларускай нацыі і беларускай мовы. Пры страце беларускай мовы, існуючы побач з імперскай Расіяй, гэта будзе азначаць толькі русіфікацыю. І тады ніякая нацыянальная свядомасць на рускім языке ўжо не ўзнікне, бо няма ніякай іншай агульнай аб'яднаўчай нацыянальнай апоры, акрамя мовы. У ірландцаў ці харватаў, напрыклад, такой нацыянальнай апорай ёсць рэлігія. У габрэяў гэта рэлігія, злучаная з гісторыяй і з этнагенезам. У армян гэта таксама рэлігія і гэтак далей. У Беларусі цяпер такога няма. Беларускія адраджэнцы і яйцы нацыі, Барушевіч, напрыклад, выдатна разумелі сітуацыю, у якой адраджалася Беларусь, ведалі ролю беларускай мовы, якая была ў тых умовах з месцам нацыянальнага адраджэння. Ва ўсіх 6 абласцях Беларусі існуюць цяпер прафесійныя маскоўскія даносчыкі, в асноўным даносчыцы. Парадыгма даносаў, якіх пабудаваныя на адным правіле. Заўважаць, дзе ёсць надпісы па-беларуску, дзе існуюць беларускія помнікі і дзе афіцыйна гучыць беларуская мова. І шляхам даносаў ва ўладу паведамляць у двукосці просьбу грамадскасці аб неабходнасці зліквідаваць беларускі надпіс, эпітафію ці спеўны гурт, што спявае па-беларуску. Улада аб гэтым ужо папярэджана і чакае такіх лістоў ад грамадскасці, каб ліквідаваць беларушчыну і не засведчыць сваю ініцыятыву. Фактаў гібриднага геноциду беларусаў шмат, але каб лепш убачыць сістэму расійскага вынішчэння, звернемся да гісторыі. Пасля ўпаду Вялікай Мангольскай імперіі і выхаду Масквы з-пад Орды у канцы 15 стагоддзя, агрэсія Масквы ператварылася ў дзяржаўную ідэалогію знішчэння Вялікага княства Літоўскага. Найбольш выразна праявілася ў час так званого патопу вайны Масковіі супроць Літвы ў 1634-67 годах. Гэтую вайну маскоўцы доўга рыхтавалі. Стаяла задача знішчыць усё Вялікае княства, спаліць гарады і забіць усё насельніцтва. Так. Большасць гарадоў сапраўды разбурылі і забілі большую палову насельніцтва Беларусі. Ва ўсіх усходніх ваяводствах, Магілёўшчына, Віцебшчына, знішчана каля 70% людзей. Вайна скончылася паразай маскоўцаў, але разбурэнні былі такія вялікія, што Вялікае княства ўжо практычна не паднялося. Наглядным чынам, дарэчы, гэта адлюстравала наша зямля. Калі робіш археалагічныя раскопкі беларускіх гарадоў, а я іх рабіў, то да сярэдзіны 17 стагоддзя ідзе культурны пласт, насычаны разнастайнымі знаходкамі, сведчаннямі высокай інтэнсіўнай матэрыяльнай культуры Беларусі. Потым ідзе праслойка пажарышча і вышэй у 18 стагоддзі пачынаецца амаль пусты пласт зямлі з рэдкімі прымітыўнымі знаходкамі. Зямля адлюстравала культурную катастрофу.
Парадыгма знішчэння Беларусі ідэалагічна аформленая у 17 стагоддзі пры расійскім цары Алексею Михайловичу Цішайшым, рэалізоўвалася маскоўцамі рознымі спосабамі ўвесь час і выконваецца па сённяшні дзень при тоталитарной промосковской уладе лукашизма. Этап методичного добивания культуры и народа под оккупацией пачаўся пасля падзелу Великого княства и Речи Посполитой промеж немцами и московцами. В этот час, 18 столетие, российская деспотия пережила великую немецкую модернизацию, дякуючи немецко-русской императрице Анхальт-Сербст-Дорнбург Катерины II, творцы системного, физичного и культурного геноциду белорусского народу, заснавальницы шовинистичной концепции заходнерусизму. Адразу, уже в 1772 году, у час першого поділу, Катерина Дорнбург выдає указ, каб усе официальные паперы и стосунки Беларуси велися только на российской мове, отповедной церкве. Вынішчэнне Беларусі пры Кацярыне вялося пастаянна і паступова, крок за кроком. Спачатку забаранілі слова «Літва» і прапанавалі Беларусь. Потым, ужо ў 1840 годзе пры Мікалаю I забаранілі назву Беларусь. Усё, што было напісана па-беларуску, знішчалі. Архівы, бібліятэкі часткова вывозілі ў Расію, але агулам спальвалі. Беларуская мова і высокая беларуская культура выкликала у маскоўцаў унутраны комплекс непаўнавартаснасці і даводзіла іх да шаленства. Прывяду як прыклад словы з выступу расійскага кіраўніка Менскай епархіі урадавага сіноду расійскай імперіі пры Кацярыне II. Ён пагражаў беларускім праваслаўным святарам у Слуцку карай за выкарыстанне беларускай мовы. Цитата: «Я вас искореню, уничтожу, чтоб языка не было вашего проклятого литовского и вас самих. Я вас в ссылки присылаю или в солдаты подаю и своих из-за кордона понавожу». Вот цитата одного Тимошала, она выявляет всю политику. Вот всю политику за 200 годов. У 1773 году был скасован орден иезуитов. У 1832 году зачинили Віленський університет. У 1795 скасовали все уніяцькі єпархії, кроме Полоцька. Был скасований Базилянський орден, на той час криниця духовної Білорущини. У 1830-31 зачинені усі базилянські кляштери. У 1839 году заборонена скасована уніяцька церква. Нагадаю, что на той час 80% белорусского насельніцтва были уніятами. Паўсюдна у дворах церкваў спаливали уніяцкие образы, скульптуры и книги. По звестках Адама Мальтиса вядома каля 5000 белорусских друкаў и книг того часу, ад якіх засталіся толькі назвы. Все было спалено. Уже в конце 18 столетия в России была створена специальная каменная комиссия по перебудове белорусских городов и храмов под российский ранжир. Россияне разумели, что архитектура белорусской готики и барокко, ратуши и замки сведчат про краину Европы, а не про отсталую Россию. Тому постановили гэтую культуру знішчыць, каб наблизить Беларусь до российского уровня. Ученый-краезнаўца, даследчик, генерал Бес Корнилович, до речи белорус по походжанню, приводит факты, что только во ўсходняй частцы Беларуси было перероблено под русский выгляд 2000 белорусских церкваў. 2000 белорусских церкваў. Такую ж самую лічбу ў сваіх працах азначае вядомы расійскі вучоны Помпей Батюшкаў, які пасля задушэння паўстання Каліноўскага узначаліў царкова-будаўнічы камітэт по перебудове архитектуры паўночна-заходнего краю под российский выгляд. Варварство, якое тяжко укладывается в голове. Шмат дзе былі знішчаныя альбо перебудаваныя у пажарную каланчу ратуши в белорусских городах, у тым ліку Менску.
Расійская палітыка у дэмаграфіі заключалася у прывозе расійскіх чыноўнікаў і папоў з Расіі ў Беларусь і раздачы земляў беларускіх землеўласнікаў для рускіх памешчыкаў. У краіне была забаронена адчыняць вышэйшыя навучальныя ўстановы, спрыяць развіццю мануфактуры і развіццю прамысловасці. У Беларусі пачалі масава будаваць бровары. Спойванне беларускага насельніцтва стала палітыкай. Гарэлку развозілі па вёсках, раздавалі задарма і прымушалі піць. Да прыходу расейцаў у Беларусі не было п'янства. Масава п'янства не было. І потым, і вядома ж, найвялікшую ролю ў знішчэнні Беларусі адыгрывала руская школа, дзе з беларускага дзіцяці імкнуліся выбіць усё свойскае, культурнае і беларускае. Страшэнны удар быў нанесены па дробнай беларускай шляхце, якую масава запісывалі ў сялянства. Гэта дэстабілізавала беларускае грамадства. Такім чынам мы бачым, што пачынаючы ад захопу Вялікага княства Літоўскага ў канцы 18 стагоддзя палітыка Расіі супраць беларускага народа характарызавалася вырабленым сацыяльным, дэмаграфічным і культурным генацыдам. Гэтая палітыка існавала ўвесь час і працягваецца сёння. Усведамляючы і ведаючы пра знішчэнні, якія адбыліся за апошнія 200 гадоў пад Расіяй, здзіўляешся, як гэта беларускі народ яшчэ застаўся жывы. І як гэта ў беларускай культуры нешта яшчэ засталося. І сапраўды, чаму беларускі народ яшчэ застаўся жывы і некалькі разоў адраджаў сваю дзяржаву і культуру? Як ён увогуле выжыў, калі ўжо ў 19 стагоддзі страціў амаль усё: дзяржаву, свабоду, народны набілітэт, это значыць эліту, вышэйшыя класы, інтэлігенцыю, рэлігію, адукацыю, дзяржаўнае пісьмовае ўжыванне мовы, нават назву сваю згубіў і не ведаў, хто ён ёсць. Тутэйш. І тым не менш, Беларусь зноў жыве. І зноў па-ранейшаму яе нішчаць расійскія варвары. Схема простая, якую адзначылі адраджэнцы пачатку 20 стагоддзя. Беларуская нацыя абавязана сваёй жывучасцю сацыяльным нізам грамадства. Найперш сялянству, кансерватызму сялянскага жыцця. Там, перш за ўсё, зберагалі мову і народную культуру. Але адраджэнне нацыі пайшло якраз ад дзейнасці адукаваных людзей, ад ацалелых асяродкаў шляхты, якая мела магчымасць абаперціся на сялян і звязвала за светай сялянства надзеі нацыянальнага адраджэння. Шляхецкі супраціў акупацыі быў увесь час. І ён быў рацыянальна ўсвядомлены, але практычна ніколі не меў шырокай падтрымкі сялянскага народа. Прычыны зразумелыя. З прычыны татальнага і асаблівага для беларусаў рэпрэсіўнага гнёту расійскай дэспотыі не адбылося масавага нацыянальнага асветніцтва і неабходнага для грамадства пераўтварэння. Сялянскія пратэсты у выніку часам насілі наіўны характар. Вядома, апісаны факт беларускага народнага супраціву расійскаму знішчэнню гуніі і гвалтоўнаму пераводу ў праваслаўе. Людзі з вёскі выйшлі насустрач карнаму расійскаму атраду і, каб не дапусціць яго да царквы, ляглі ўпоперак дарогі, разумеючы, што коні па людзях не пойдуць. Аднак маскалі, як ехалі на конях, гэтак па людзях і пагарцавалі. Неразуменне ментальнасці расійскіх варвараў сведчыць, што сяляне ўвогуле не надта ведалі, што робіцца ў краіне і як сябе паводзіць з ворагамі народу. Аналагічную сітуацыю мы бачылі ў 2020 годзе, у час пратэстаў, калі дзіўныя асобы дарылі кветкі і абымалі
амонаўскіх бандытаў. Калі гэта, хутчэй за ўсё, не прыдумка расійскіх спецслужбаў, то гэта ёсць сведчанне поўнага неразумення падзей і таго, што робіцца ў краіне. Доказ нізкай нацыянальнай свядомасці і, хутчэй за ўсё, яе адсутнасць. Гэта засталося ў значнай ступені па сённяшні дзень. Вы з'яўляецеся сведкамі. У 19 стагоддзі кожнае паўстанне шляхты падымала дух, але паражэнне выклікала яшчэ мацнейшы пагром культуры, высяленне людзей і рэпрэсій. Працяг народного існавання забяспечваў традыцыйны кансерватызм беларускага сялянства. І потым асветніцкая праца нешматлікай нацыянальнай інтэлігенцыі ў беларускіх гарадах. Калабарацыя з царскімі ўладамі і чыноўнікамі у беларускіх інтарэсах была практычна немагчымай, бо разглядалася маскоўцамі як антырасійская дзейнасць. Гісторыя пад акупацыяй паказала, што для развіцця становішча свабоды неабходна дамагчыся хаця б элементарнай лібералізацыі грамадства, каб з'явілася магчымасць нацыянальнага друку і нацыянальных арганізацый. Але беларусаў у Расіі не прызнавалі. Дзейнічаў закон, выдуманы яшчэ сумнавядомай царств Дорнбург Кацярынай II, што не існуе такога народа, як беларусы, і мовы такой няма, і краіны такой няма. Маўляў, гэта ўсё Расія і расійцы. Магчымасці з'явіліся толькі ў пачатку 20-го стагоддзя у сувязі з крызісам і аслабленнем расійскай імперіі. Вось тут беларуская нацыянальная сутнасць выйшла з кансервацыйнага існавання на шлях ідэйнага, культурнага і палітычнага змагання за беларускія інтарэсы. З'явіўся беларускі друк, тэатр, палітычныя партыі і культурна-асветніцкія арганізацыі. Пайшоў працэс нацыянальнага адраджэння. Падсумоўваючы наш пабежны агляд, трэба сказаць, што сістэма расійскага вынішчэння Беларусі і нацыянальнага генацыду значна лепш асэнсаваная, чым рэальнасць беларускага выжывання і супраціву. Кансерватыўны сацыяльны элемент самазахавання народу вельмі важны пры адсутнасці ўсіх магчымасцяў свабоды і калектыўнай ініцыятывы. Цяпер нацыя перажывае падобную сітуацыю. Тое, што пра гэта гаварыў спадар Вусак. Тым часам нацыянальнае адраджэнне магчымае толькі як калектыўнае дзеянне, якое прыводзіць да стварэння дзейнасці грамадскіх інстытутаў. На сённяшні дзень з'яўленне вызвольных, непадкантрольных акупацыйнаму рэжыму арганізацыяў практычна выключаецца. Важным элементам з'яўляецца кансервацыя народнага існавання. Другім элементам кансерватыўнай актыўнасці можа быць нелегальная, асветніцкая і любая іншая ініцыятыва, пабудаваная па прынцыпу кантактнага бесканечнага ланцуга, дзе пазнавальны кантакт маюць толькі два чалавекі. Это было выпраўлена ў 60-х годах, я не раз пра гэта казаў. Трэцім элементам і таксама карысным можа быць калабарацыянізм з акупацыйным рэжымам на шляху дазволеных у двукосці дазволеных рэжымаў культурных магчымасцяў. Такі падыход выкарыстоўваўся за часы акупацыі СССР. У Беларусі з прычыны нацыянальнай ідэйнай неразвітасці грамадзянаў вельмі слаба, але у краінах Прыбалтыкі і Каўказу даволі эфектыўна. Калабаруючы з камуністамі, у Прыбалтыцы захавалі, стварылі сваю нацыянальную школу, сваю культуру, аднаўлялі нават свае замкі. Беларусі было ўсё наадварот. У сітуацыі генацыду, рэпрэсіяў і акупацыі значную ролю павінна адыгрываць беларуская эміграцыя. На жаль, новая эміграцыя, што уцякла ад лукашызму, у нацыянальным сэнсе слабая. У яе асяроддзе шмат людзей, далёкіх ад нацыянальнага змагання і нават ад нацыянальнага думання. Шмат тых, што пад уплывам прарасійскай рыторыкі. Таму важна пазбегнуць змяшання
пазбегнуць змяшчання, несумяшчэння і вызначыць баланс перавагі нацыянальнай пазіцыі. Для беларускай інтэлігенцыі важна арганізаваць падтрымку змагарнай Украіне. Тут агульная справа. Неабходна падтрымліваць полк Каліноўскага і беларускае ваеннае фармаванне, якія змагаюцца з рускім агрэсарам на Украіне. Таксама неабходна ствараць і развіваць культурна-асветніцкія і інфармацыйныя арганізацыі. Наступны аспект – стварэнне арганізацыяў выхаваўчай апекі над беларускімі дзецьмі. Школьнае беларускае навучанне. Калі гэтага не будзе, ніякай перспектывы ў міграцыі не будзе. Вопыт дастатковы не толькі ў нас. Важна, каб былі беларускія палітычныя арганізацыі, якія трымалі сувязь з палітыкай краіны знаходжання і з палітычнай Амерыкай. Цяжка для выканання, але неабходная задача – стварэнне мілітарнай падрыхтоўкі для беларусаў. У ідэале стварэнне беларускіх вайсковых адзінак у арміях іншых краін, дзе жыве беларуская эміграцыя. Что это за Что там, я не зрозумел. Не стал развивать думки. Для беларускай эміграцыі вельмі важна ёсць апора на Амерыку. По-моему, он пачуў, што трэба Амерыку падтрымліваць, увязаць супраць Амерыкі. Для беларускай эміграцыі вельмі важна ёсць апора на Амерыку. Пакуль што Злучаныя Штаты адзіная краіна, якая можа дапамагчы Беларусі. І мы гэта ўжо бачым. Менавіта з Амерыкай трэба падтрымліваць сувязі. Усе арганізацыі, усе актыўныя беларусы павінны быць падрыхтаваныя ў адпаведны час вярнуцца ў Беларусь. Мы павінны памятаць, што для нацыянальнага руху, які змагаецца, вельмі важна, каб былі веды, каб была тэхнічная магчымасць і каб быў дух. Вот это галоўнае. Так вот, тое, пра што мы гаворым і супраць чаго змагаемся, самае галоўнае, каб выхоўваўся наш дух змагання. Бо калі не будзе духу змагання, нічога не дапаможа. Ніякія веды, ніякія тэхнічныя магчымасці, ніякія грошы і ніякія гранты. Толькі дух нацыянальны беларускі дапаможа нам перамагчы. Усе ідэалам, сімвалам і зместам беларускага нацыянальнага адраджэння павінна, як некалі, стаць само слова адраджэння. Яно павінна гучаць шыбалетам для беларусаў. Без нацыянальнага адраджэння нацыі немагчыма ні дэмакратыя, ні свабода. Слава Айчыне! Дякую. Запрошую до слова медіааналітика, докторантку Белостокского университета Наталью Кривошей. Наталья зачитает доклад под назвой «Идеология русского миру, антибелорусская пропаганда и борьба с этим». Поважаныя слухачі, дарагія калегі, сябры, сёння я разглядаю одну з самых актуальных і вострых праблемаў сучаснай Беларусі. Праблему ідэалагічнай і інфармацыйнай акупацыі, якую уяўляе сабой ідэалогія рускага міру. Мой доклад – гэта вынік маіх даследаванняў, у тым ліку эмпірычных назіранняў за працэсамі інстытуталізацыі гэтай ідэалогіі, трансфармацыі ў палітычную зброю і распаўсюджванне на тэрыторыі нашай краіны. Сёння я дазволю сабе гэты доклад зрабіць у навукова-папулярным стылі, каб інфармацыя лягчэй успрымалася нашым слухачам. Каб дакладна зразумець сутнасць ідэалогіі рускага міра, неабходна разгледзець яе структуру. У сваёй аснове гэта канцэпцыя гэтай ідэалогіі апіраецца на 4 узаемазвязаных кампаненты. Першы – гэта культурна-моўны кампанент. Расійская мова ў межах ідэалогіі рускага міра разглядаецца не як адзін з еўрапейскіх этнакультурных інструментаў, а як універсальны сродак цывілізацыйнай прыналежнасці. Усе, яшчэ раз паўтору, усе, хто гаворыць па-расейскаму, аўтаматычна ўспрымаюцца як частка рускага міру, нягледзячы на дзяржаўную альбо нацыянальную прыналежнасць.
У гэтым сэнсе мова становіцца зброяй палітычнага ўплыву і асновай для геапалітычных прэтэнзій. У беларускай сітуацыі гэта азначае выцісканне беларускай мовы і татальная русіфікацыя, якая далей ідзе гістарычны кампанент. У цэнтры стаіць міф пра адзінства ўсходнеславянскіх народаў. Рускія, беларусы, украінцы як нашчадкі адзінага кіеўскага княства, альбо, як цяпер гавораць у навуковай расійскай літаратуры, так званага древнерускага государства. Паводле гэтай версіі Кіеў – гэта калыска, Москва – пераемнік, а Беларусь можна назваць мастом, якая злучае гэтыя две цывілізацыі. Такі гістарычны наратыў ігнаруе незалежнае развіццё беларускай дзяржаўнай фармацыі. Полацкае княства, Великакняства Літоўскае, Беларуская Народная Рэспубліка. І выкарыстоўваецца для абгрунтавання ідэі, што беларусы ніколі не былі асобным народам, што з'яўляецца адкрытым фальсіфікатам. Рэлігійны кампанент. Расійская праваслаўная царква, а таксама яе філіалы, уключаючы беларускі экзархат, прадстаўлены як духоўны цэнтр рускага міру. У ідэалагічнай сістэме рускі мір – гэта не толькі моўная і культурная прастора, але і адзіная духоўная маральная цывілізацыя, у якой РПЦ мае сваю сакральную роль. Пры гэтым аўтакефальнасць іншых церкваў, напрыклад, праваслаўнай царквы Украіны альбо ініцыятыў аўтакефаліі ў Беларусі, уяўляецца як злачынства супраць адзіннасці. Геапалітычны кампанент. Рускі мір – гэта платформа гібриднай экспансіі Расіі, якая абгрунтоўвае ваенныя аперацыі, такія як у Грузіі або ў Украіне, інфармацыйнае ўварванне, падтрымку расійскіх палітычных сіл у іншых краінах, уцягванне дзяржаў у саюзную дзяржаву, АДКБ альбо еўразійскую інтэграцыю. У гэтым кантэксце суверэнная Беларусь успрымаецца як прабел, які трэба запоўніць, а не як партнёр. І менавіта таму любая спроба Беларусі адстаяць сваю самастойнасць выклікае не проста раздражэнне Крымля, а актыўнае супрацьстаянне праз все наяўныя механізмы ад прапаганды да палітычнага ціску. Што такое рускі мір? На паверхні гэта нібыта культурная супольнасць, агульная мова, гісторыя, духоўнасць, але ў рэальнасці гэта дакладна структурыраваная ідэалагічная дактрына, якая з 2000-х гадоў фарміруецца як інструмент знешняй палітыкі Расійскай Федэрацыі. Пачатак яе афіцыйнага фармавання звязаны з законам о палітыцы ў дачыненні да суайчыннікаў за мяжой, які быў прыняты яшчэ ў 1999 году, дзе ўпершыню было зафіксавана права Расіі на абарону уплываў у дачыненні да рускамоўнага насельніцтва па-за межамі сваёй краіны. У 2007 годзе Пуцін абвяшчае рускі мір прыярытэтам знешняй палітыкі. Менавіта з гэтага моманту мы назіраем імклівую інстытуталізацыю ідэалогіі праз стварэнне адпаведных формаў, каналаў распаўсюду, медыаструктуры, царквы і адукацыі. Ключавы дакумент – гэта стратэгія нацыянальнай бяспекі Расійскай Федэрацыі ад 2015 года. Упершыню рускі мір замацоўваўся як аб'ект абароны дзяржавы. У дакуменце сказано, што забеспячэнне абароны суайчыннікаў, падтрымка рускай мовы і культуры за мяжой з'яўляецца элементам стратэгіі нацыянальнай бяспекі Расіі. Такім чынам, мы гаворым не пра культурную з'яву. Мы маем справу з палітычнай ідэалагічнай зброяй, якая прызначана да дэзінтэграцыі суседніх дзяржаваў, разбуральнага ўплыву на іх нацыянальную ідэнтычнасць і легітымацыі гібридных захопаў. Механізмы распаўсюджвання рускага міру ў Беларусі. Ідэалогія рускага міра не з'яўляецца знешняй ці абстрактнай пагрозай для Беларусі. Яна рэальна існуючая інфармацыйная палітычная прысутнасць у нашай краіне, якая праяўляецца ва ўсіх сферах, ад адукацыі і СМІ да рэлігіі і мовы. Гэта стратэгічна спланаваная палітыка, якая працуе на размыванне беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці, дэлегімітызацыю беларускай дзяржаўнасці і стварэнне умоў для палітычнай залежнасці ад Расіі. У Беларусі ідэалогія рускага міру ўжо шмат гадоў пранікае праз шэраг каналаў. Першы з іх – гэта, канешне ж, палітычны. На дзяржаўным узроўні ўвесь час замацоўваецца міф пра адзін народ. Гэту ідзею адкрыта транслююць як і беларускія, так і расійскія ўлады. Увесь праект саюзнай дзяржавы, удзел Беларусі ў ДКБ – гэта інстытуталізаваная форма гэтага ідэалагічнага падпарадкавання. Другі канал – гэта адукацыя гісторыі. З беларускіх падручнікаў сістэматычна знікаюць важныя элементы нацыянальнай гісторыі. Великае княства Лістоўскае, паўстанне Каліноўскага,
Белорусская Народная Республика. Им на замену приходят сюжеты огульной советской перемоги, интернациональной дружбы народов, вызволения Беларуси Червоной армии. Формируется историчная свідомість, у якої беларускасть нібито нечто дробне, а сапраўдны центр знаходится в Москве. Третий элемент – религийный. Белорусская православная церковь знаходится в подпорядковании Московского патриархата и фактично является часткой идеологичной машины Кремля. Святары часто открыто транслюють ідеї русского мира, називають війну супроть України священною, а незалежність білоруської церкви розкольництвом. У святинях використовується русская мова, а белорусские молитовники амаль не видаються. Четвертый канал – МОНы. Після референдуму 1995 года белорусская мова поступала витісняти з усіх сфер громадського життя. Колькість школ з навчання на белорусской мові сократилась амаль 20 разів. Белорусская мова існує як елемент тільки опозиційної ідентичності, але не як натуральний вибір. Гэта динамика цалкам адпавядае мэце ідэалогіі рускага мира – зрабіць расійскую мову дамінуючай і адзінай паўнавартаснай. Пятый канал – информационный. У Беларуси открыто транслируются российские державные телеканалы ОРТ, ТР, НТВ, праз YouTube, Telegram и социальные сетки расповсюдживаются информационные киды про нацистов в Украине, про захоп Заходу, альбо дегенератов у Европы. Подчас кризису 2020 года белорусские державные каналы были частково заменены российскими журналистами, які виводили інформаційну політику з уліками інтересів Кремля. Як працює пропаганда і як її супротистояти? Польський дослідчик Ян Пісаров у своїх працях визначає пропаганду як форму метанакідарованого інформаційного уздзеяння, яка скерована не на дискусію, а на підпорядкування. Пропаганда не переконує, вона нав'язує. Яна працює праз паўтарэнне, эмацыйныя вобразы, выкарыстанне аўтарытэту і стварэнне штучных дыяметральных супрацьлегласцяў. Мы, яны, добрае, злое, русский мир, заходні свет сатаны. Супрацьстаяць прапагандзе можна толькі праз пропаганду, але гэта не азначае пусню адказ. Гэта азначае выкарыстанне тых жа механізмаў, паўтораў, сімволікі, эмацыйнага апаведу, але ў інтарэсах праўды. Як змагацца з прапагандай? Даследчыкі прапануюць фармуляваць альтэрнатыўныя культурныя, інфармацыйныя і гістарычныя наратывы. Нам патрэбна не толькі абарона, а актыўнае наступленне ў стварэнні свайго беларускага свету. Асноўныя прынцыпы барацьбы з прапагандай. Першае. Не хапае толькі інфармацыі, патрэбен сэнс. Інфармацыя без сэнсавай рамкі не працуе. Калі расійская прапаганда кажа «беларусы, вы частка рускага міру», то недастаткова адказаць «не мы асобны народ». Трэба прапанаваць альтэрнатыўны, насычаны вобразамі і эмоцыямі наратыў. Напрыклад, беларусы – гэта народ, які 500 год змагаўся за сваю свабоду і застаўся з сабой, нават пад ціскам трох імперый. Мы не частка імперы, мы яе ахвяры, і наш лёс пра супраціў і годнасць. Прапаганда працуе праз паўторы. Контрпрапаганда павінна таксама быць сістэматычнай. Нельга абмяжоўвацца толькі адной акцыяй, адным допісам ці адным выступам. Прапаганда працуе толькі праз рэгулярнасць і масавасць. Контрпрапаганда таксама павінна быць пастаянным фондам. Вобразы герояў. Гэта адзін з ключавых элементаў. Рускі мір нам прапануе сваіх герояў. Жукаў, Пуцін, Пушкін, вялікі рускі народ. Беларуская контрпрапаганда павінна супрацьставіць сваю галерыю герояў, у якой ёсць не менш магутныя сімвалы, але іншага парадку каштоўнасці. Свабодныя, справядлівыя, самастойныя, годныя. Кастусь Каліноўскі – гэта не польскі радыкал, а змагар за вольнасць народу, за вольнасць беларускага народу, які першым назваў беларусаў нацыяй і пашоў на смерць з крыкам «Хай жыве Беларусь». Васіль Быкаў – пісьменнік, які разбурыў савецкі культ вайны знутры. Ягоныя героі не героі з парадамі, а людзі, якія перажылі маральны выбар і трагічны, і балючы. Быкаў у паслесавецкія часы стаў адзін з нямногіх нацыянальных аўтарытэтаў, хто адкрыта казаў пра небяспеку імперскага адраджэння. Рускі мір стварае культ смерці за імперыю. Мы супрацьстаўляем культ годнага жыцця за сваю правду. Героі – гэта не толькі гістарычныя персанажы, гэта вобразы, якія натхняюць, якія увасабляюць свет, за які варта трымацца. Без героя няма нацыянальнай свядомасці. І менавіта таму беларуская контрпрапаганда павінна вяртаць сваіх беларускіх герояў.
Сучасные герои Беларуси, что змагаються супраць рускага мира со зброей в руках. Пропаганда рускага мира хочет показать, что все белорусы ихние, один народ. Але сегодняшняя история Беларуси пишется не только словами, и она пишется кулями, и пишется супраць этой самой идеологии. Белорусские доброохотники, которые змагаються на боку Украины супраць российской агрессии, это наши живые национальные герои. Полк ім'я Костуся Каліновського, військове злучення, яке не тільки носить назву героя повстання, але представляє протяг білоруської антиімперської традиції. Це не просто солдати, це політично свідомі білоруси, які розуміють, свободна Білорусь починається зі свободної України і поразу імперії. Зенон Позняк називає цих людей кветками нової нації, бо вони не тільки воюють, але створюють міфологію сучасного білоруського героя. Человека отказного, смелого, готового померти за чужую землю для того, чтобы обновить свою. В Украине загинули десятки белорусов. Мария Зайцева, Василий Парфенков, Иван Марчук, Алексей Вещевайлов, Алексей Скобля, Эдуард Лобов и многие інші. Люди разных профессий, узростов, світопоглядів, об'єднані одним – ненавистю до імперської несправедливості і любов'ю до вольної Білорусі. Похования белорусов на украинских, польских могилках сопровождаются национальными стихами, молитвами народной мовы, выступами их боевых сябров. Это уже новый пласт национальной памяти, який створяет наш пантеон воли. Там, где русский мир приходит с танками, белорусы отказываются не промовами, а стрелами. Уключение этих воеров у национальный нарратив не только акт исторической справедливости, это стратегічний елемент контрпропаганди, який показує, Білорусь не частка руського миру, а його активний ворог. Мова. Мова – це не просто сродок комунікації. У контексті інформаційної війни, якою з'являється руський мир, мова – це політичний вибір, громадянська позиція і зброя цивілізаційної самооборони. У любой пропагандистської системи мовна норма – це основа формування ідентичності. Русский мир настаивает на том, что русская мова нібито нейтральная, глобальная, цивилизационная. Наш самый справе – это инструмент оккупации, ассимиляции и разбурения национальной свідомости. Что мы мусим робить за межой? Подтримливать и поширать нашу белорусскую мову. Размовлять по-белорусски у своей семьи, с детьми и сябрами, створать белорусское мовное осяроддзе нават у миграции. Створять гуртки, школи, курси, лагери, як для дітей, так і для дорослих. Використовувати білоруську мову в Інстаграмі, Тіктокі, Телеграмі, на Ютубі, бо менавіта ми тепер з'являємося голосом вольної Білорусі. Перекладати, писати, видавати книги, гульні, програми, але тільки по-білоруськи. Створати білоруську супольність з виразною ідентичністю. Білоруська супольність – це не група біженців, а национальная диаспора со своей культурой, мовой и символикой. Треба организовывать импрези, читания, кинопоказы, выставы, набожества не только на белорусской мове, але и с белорусским зместом. Створать и подтримливать организационные проекты, такие как Белорусская школа в Украине, Белорусская библиотека у Белостоку, культурные суполки как у Берлине, Празе, Белостоку и Варшаве. Вядома и эффективно представлять белорусский интерес на международной арене. Просовывать белорусскую проблему у европейских парламентах, университетах, медиа. Организовывать антиимперские акции супраць войны, супраць русского мира у оборону Украины и Беларуси. Створать белорусский культурный продукт. Когда мы кажем про фильмы, мультфильмы, клипы, песни, то зараз мы это можем робить нават з допомогою тільки одного ноутбуку. Треба робити модну, пригожу, якісну Білорусь, таку, якою хочеться ганоритися, а в першу чергу, якою хочеться поділитися. Менавіта ми у вольному світі маємо доступ до цих ресурсів, технологій, аудиторії, свободи. Але ми не повинні забувати тих, хто залишився в Білорусі. Треба підтримувати їх матеріально при можливості, про діаспори, підпольні сітки, доброчинність. Інформаційно розповсюджувати контент, допомагати обходити цензуру. І, звісно ж, психологічно. Писать і казати слово підтримки, заховувати совість, не забуватися, що вони тримають фронт, а ми тил. Перемога праз емоцію і супольність. Головний ефект пропаганди – це створення почуття приналежності. Ти не один, ти частка руського миру. Тому контрпропаганда повинна діяти на емоційному і соціальному узровні. Ти білорус, ти не один,
Ты частка беларускай нацыі, беларускай супольнасці і свету, які мае свой твар. Візуальнасць і простая мова. Візуальныя вобразы і простыя пасылы маюць мацнейшы ўплыў, чым складаныя тэсты, якія мы зараз гаворым. Поэтому беларуская контрпрапаганда павінна стварыць інфаграфікі, карціны, мемы, кліпы і дастаткова простыя лозунгі. Напрыклад, мова – гэта мы, свабода ў нас крыві, мы з роду Каліновскага. Беларуская контрпрапаганда, як яе практычна будаваць? Опираючись на даследаванні, у першую чергу, польских доследчиков, мы приходим, повторюсь еще раз, до того, что, по-перше, нам потребна национальная адукация, где учат думать як Беларусь, а не только ведать некие факты. Сучасные медиаформаты, где история и культура подаются не як обовязок, а як гонор. Культурная продукция, фильмы, мультфильмы, литература, тиктоки. Вельмі хочется, каб стендапы наших беларусаў таксама гучалі на беларускай мове. Жывое беларускае моўнае асяроддзе. Не толькі на акцыях трэба ўжываць беларускую мову. Беларуская мова павінна жыць у сям'і. І, канешне ж, свой пантеон герояў. Рэальных, эмацыйных, блізкіх і беларускіх. Дзякуй. Зараз мы заслухаем выступ выкарыстання псеўдапраўных палажэнняў у палітыцы расійскага геноциду беларусаў. Запрашаю адваката, былую адваката. Так, Пархімчык Галіна, калі ласка. Что такое псевдоправное положение увогуле? Псевдоправное положение – это формально-юридичные документы ці рашэнні, якія выглядаюць як законныя, але па сутнасці яны такімі не з'яўляюцца, парушаюць Конституцию, міжнароднае права, парушаюць таксама базовыя правы чалавека і служаць інтарэсам іншай дзяржавы, у данном выпадку у звязку з тэмай нашай канферэнцыі это расійскаму геноциду. Яны не служаць беларускаму народу, выкарыстоўваюцца таксама для легітымацыі гібриднага геноциду. Вось ключавыя прыклады псевдапраўных палажэнняў. Это розныя дакументы і дамовы, якія былі падпісаны адносна стварэння саюзнай дзяржавы. Юрыдычна гэта выглядае як інтэграцыйны праект, але на практыцы гэта інструмент асіміляцыі і страты суверэнітэту. Таксама многія палажэнні пра супольную знешнюю палітыку, пра адзіную абарончую прастору. Яны зводзяць беларускую незалежнасць практычна да фікцыі. Гэта замацаванне русіфікацыі, самае галоўнае. Шмат пастановаў, законаў дэкларуюць роўнасць моваў, але практычна абмяжоўваюць беларускую мову. Няма нашай адукацыі беларускай, друку, справаводства няма беларускага, судовай практыкі на беларускай мове. І юрыдычнае замацаванне такой практыкі, якая падрывае беларускую ідэнтычнасць, гэта з'яўляецца прыкметам геноциду. Ёсць таксама всякие рашэнні аб военной інтэграцыі, напрыклад, аб размяшчэнні войска расійскага на тэрыторыі Беларусі, стварэння адзінай военной прасторы. Гэта таксама юрыдычныя дакументы, але яны супярэчаць нормам міжнароднага права і канстытуцыйнага права супярэчаць. Яны прыняты без грамадскага абмеркавання, без парламенцкай ратыфікацыі. Таксама інфармацыйная акупацыя адбываецца. Гэта легалізацыя, як тут уже говорили, трансляцыі расійскіх тэлеканалаў, стварэнне розных навучальных праграм, падручнікаў расійскіх для беларусаў, якія фармуюць прарасійскую свядомасць. І мэта гэтых псеўдапраўных палажэнняў
придать законность оккупационным деяниям, знищить белорусскую мову, культуру, подпорядковать политичные и экономичные интересы Кремлю, зробить так само антинацыянальныя гэтыя рашэнні легітымнымі ў вачах міжнароднай супольнасці. Таким чынам можна сказаць, што псеўдапраўнае палажэнне гэта юрыдычны фасад расійскага геноциду у нашай краіне. І гэты геноцид праводзіцца ўжо больш за 200 гадоў, мэтанакіравана праводзіцца и разными такими непрымальными приемами. И то, что отбывается в нашей краине после 2020 года, это как раз есть узмацнение гибридного российского геноциду. Бо Россия снова побачила белорусов под бело-червоно-белыми стягами, побачила имкнение до вызволения от московского панавання. Праз лукашэнкаўскі марыянетачны рэжым сталі праводзіцца небывалыя рэпрэсіі. І ў гэтай барацьбе улады шырока выкарыстоўваюць розныя юрыдычныя тэрміны. Конечно, гэта не новая о гісторыі Беларусі, пра што казаў і Зянон Станіславович і папярэдняя выступоўца. Гэта не новая, але вельмі непрымальнай формы прымае у наш час, бо шмат людзей пакутуе і церпіць ад гэтых дзеянняў. Хочу сказаць, што гібридная вайна расійскай імперыі была трансфармавана ў савецкую гібридную вайну, и большевики почали с того, что стали уживать такие псевдоправедные положения, как нацдеп, кулак, ворог народу, вредитель. Понятие ворог народу увёў яшчэ Сталин. И этот термин одразу вызволял от необходимости шукать доказы виноватости человека, коли он не згодны с политикой улады. Але у криминальных кодексах артикула такого с термином ворог народу, нацдем, кулак не было. Нацдемами называли представников белорусского национального адражения, которые хотели бачить Беларусь самостойной культурно-политичной адзінкай. И у 20-х, на початку 30-х годов за падтрымку мовы и державности белорусской шмат людей было арыштавана по сфальсификованных обвинувачениях у буржуазном национализме только за то, что яны писали по-белоруску, те доследовали историю Беларуси. Позднейшие понятия были такие: дармаед, тунеядец. Яны таксама не мають юридичної основи і використовуються сучасними владами з порушенням принципів правової держави. У часи Советского Союзу гэтыя тэрміны ўжываліся супраць дысідэнтаў, творцаў, якія не працавалі па дзяржаўных накірунках. Но многія беларусы памятаюць дэкрэт номер 3 ад 15-го года, які увёў грашовы збор адносна тых людзей, якія не мелі афіцыйнай працы больш за 183 дні ў годзе. Мы памятаем, што тады былі хваляванні, выступы, народ супраць быў такога дэкрэта. Но у 18 годзе дэкрэт гэты замянілі іншым, але таксама недэмакратычным актам. Бо юридичная докладность отсутнічае и есть супярэчнасць міжнароднаму праву, міжнароднаму пакту об грамадзянскіх і палітычных правах, бо прымусовая або абавязковая праца міжнародным правам забараняецца. У міжнародным і нацыянальным праве тэрміны вораг народу, кулак, нацдем, дармаед, тунеядец ніколі не з'яўляліся юридычнымі паняццямі. Гэта ўсё ідэалагічныя ярлыкі для апраўдання палітычных рэпрэсіяў. Яны не адпавядаюць прынцыпам прававой дзяржавы,
бо не маюць дакладнага вызначэння і дазваляюць трактаваць гэтыя прыдуманыя паняцці адвольна. У сувязі з палітыкай расійскага геноциду с початку 2020 года уже стали широко уживать такие юридичные понятия, как экстремизм и терроризм. Хоть у Криминальном кодексе есть значение понятию терроризм, экстремизм, але докладных юридичных вызначений не змяшчаецца, яны размытыя. І прыцягненне да адказнасці за экстрэмізм ці тэрарызм у Беларусі з'яўляецца палітычна матываваным і выкарыстоўваецца для палітычнага пераследу, а не дзеля рэальнай абароны бяспекі дзяржавы. Яны не адпавядаюць міжнароднаму праву і парушаюць асноўныя правы чалавека. Так, понятие терроризм, оно было введено в Криминальный белорусский кодекс у 99 году, але практично не применялось. Але с 21 года были внесены истотные смены в Криминальный кодекс, и этот артикул о терроризме, он заиграл с новой силой, если можно так сказать. Понятие терроризма, згодно с артикулом 289 Криминального кодекса, основные, я зачитаю такие положения в диспозиции этого артикула, это учинение выбуху, подпалу, інших деяний агульнонебяспечным способом, что стварае небяспеку гибели людей, ці тяжких телесных наступстваў у мэтах аказання ўздзеяння на прыняцце рашэнняў органамі ўлады або перашкоды палітычнай і грамадскай дзейнасці, або запаглохвання насельніцтва, або дэстабілізацыі грамадскага парадку. Вось гэта тэрарызм з'яўляецца. А падагнаць вину чалавека пад гэты артыкул, ничего не варто, потому что тут настолько размытые формулировки, например, что такое заполохвание насельництва, что такое дестабилизация громадского порядка. Это размытые понятия, и при жадании человек легко может оказаться за кратами, и больше за то, у 2021 году были уведены додатковые артикулы, связанные с терроризмом. Это и финансование террористичной деятельности, и содейничание террористичной деятельности, и створение террористичной организации, або удел у ёй. И мы ведаем шмат прикладов, когда человек перелічив гроши, например, вот рыхтавалася забастовка у жніўні 2020 года, и как неяк падтрымаць рабочих, якія так згодны былі баставаць, то люди пералічвалі ахвяраванні для сем'яў рабочих, але ўжо гэта было крымінальна наказуема, бо людей притягивали до отказности за финансование террористичной деятельности, и многие потерпели, и отказность вельми тяжкая по этому артикуле. У 2022 году были приняты змены, которые дозволяют применять нават смяротное покарание, и не только за акты терроризму, але и за спробу або падрыхтоўку да яго. Датычнымі да тэрарыстычнай дзейнасці мы ведаем прызнаны шмат палітыкаў, гэта і Севярынец, гэта Статкевіч, Латыпаў і іншыя. Шмат хто мае гэты артыкул і адбывае пакаранне. Таксама паняцце экстрэмізм стала шырока выкарыстоўвацца. Тут таксама вельмі вялікая диспозиция гэта артыкула. Я не буду весь зачитывать, потому что самое главное, на что хочу звернуть увагу, что тут утрымліваецца размытое понятие або дзеянні, накіраваныя на парушэнне
територіальної цілісності або здійснення інших діянь, накерованих на причинення шкоди національній безпеці, ці санкції у вчиненні до Республіки Білорусь. Ось словозвучення інших діянь, воно вельми розмите і дозволяє судам, прокуратури, міліції многие деяния подгонять под этот артикул 361 и притягивать до отказности за экстремизм. Больше за то, додатковые артикулы были уведены. Экстремистское формирование. И мы ведаем, что экстремистскими формированиями были признаны Белсад, Наша Нива, правооборонный центр «Весна». Содейничание экстремистской деятельности, ну, это аморфное, так само нераскрытое понятие, и отказность может наступить навіть за интервью ці некий комментарий. Розпалювання ворожості, ну, так само широко практикується, бо любая критика чиновника чи силовика уже лічиться розпалюванням ворожості. І по артикулу 130-му шмат людей було притягнуто до криминальной отказности. С 2020 года в Беларуси в реестре террористов и экстремистов зарегистрировано больше за 16 тысяч человек. Отказность по политично мотивованным справам часто принимала абсурдные формы. Так людей притягивали до отказности просто за використання біл-червоно-білих кольорів у одінні. У тим ліку за шкарпетки, стужки, маски, фіраночки. Хотя, ну, такой забороны опранать нечто, что утримливает белое, червоное, белое, ну, такого ж, ну, это ж абсурд был бы, коли такое увести у криминальный кодекс. Я могу привести приклад, что коли вот широко стали уживать на практице артикул за экстремизм, за терроризм, то одна из коллежанок молодая спешалась у суд, а вот им огляделась и побачила, что на ей одета белое палито, ее червоная сумка и белая шапочка. И хоть она опаздывала у суд, и она мусила вернуться до дому и переопрануться, потому что серьезно могли затримать. Вот моя однокурсница Голобурда Ганна, которая дочка находится за кратами, Юлия, адвокатка, то Юргелевич, її прозвище, до речі, коли хто ведає, то мать йшла у судовий процес, де там судили Утуковича, і вона одним з оборонців була, і на їй були одеты кроссовки лидской вытворчости, и подошва была вот белая, але с червоной такой проростью. Ось. І, ну, міліціянти не бачили її в нашій формі, ну, просто адвокати ті, то її затримали, завезли у посторонок, взяли от її тлумачення, ось просто за то, що були такі у її кросовки. І, наприклад, я прочитала, що у студені 21 года так само дівчину затримали на вулиці, у її були шкарпетки с червоной полоской, на белой шкарпетке с червоной полоской. И несколько годин она провела у РАУС, и на ее склали протокол за пикетование. Вот. Так само повідомлялося про затримання людей за комбінацію ось таких кольорів, за некие бантики, нашивки на куртках. И громадяне отримували штрафы навіть великі. Ну, навіть коли фіранки були з червоною полоскою, це вже так само кримінал. Білоруські закони суперечать принципу юридичної визначеності у міжнародному праві. Наприклад,
распаўсюд экстремистских материалов можно означать просто подписку на телеграм-канал. Але хочу сказать, что подобные меры не распаўсюджваюцца на службовых асобаў ці супрацоўнікаў дзяржаўных СМИ за распальванне варожасці, напрыклад. Азаронок заявлял, что я испытываю острую неприязнь, переходящую в ненависть, презрение и омерзение к социальной группе, которую можно обозначить как змагары, бычы, ванутые, подзападники. Илья Миронов, былы палітвязень, ён звярнуўся з заяву ў следчы камітэт, каб узбудзілі крымінальную справу, але ва ўзбуджэнні справы было адмоўлена. Международные организации, включаючи ААМ, Amnesty International и іншыя, неодноразово осуждали Беларусь за злоуживание понятиями терроризм, экстремизм, за порушение Международного пакту об громадянских и политичных правах, якія Беларусь, між іншим, подписала. Была принята резолюция Европарламента от 2021 года, где отзначено, что элементы криминального законодательства, включающие законы о борьбе с экстремизмом, выкарыстоўваюцца для палітычнага пераследу. Об этом сведчыць таксама доклад группы экспертов по Беларуси в рамках управления Верховного комиссара ААМ по правам человека. Звярталася на гэта увагу неаднаразова за такія парушэнні, але ні міжнародныя асуджэнні, ні міжнародныя рэзалюцыі не прымаюцца да ўвагі у Беларусі, бо Лукашенко не турбуе лёс краіны і яе грамадзян. Ён выконвае загад з Крамля, і людзі вымушаны з'язджаць, хоць і не ў вагонах, але ўжо адзначана 7 міграцыйных хваль, пачынаючы з мінулага стагоддзя. Па падлікам гісторыкаў, гэта эміграцыя каштавала Беларусі каля 4 мільёнаў чалавек. І гэта толькі акрамя мільёнаў загінулых падчас вайны і сталінскіх рэпрэсій. А па дадзеным Еўрастата з 2020 года за рэпрэсіі краіну пакінула каля мільёна чалавек. І ясна, што гэта ўсё людзі, якія не згодны з палітыкай маскоўскага ваксала Лукашэнкі, а значыць, з палітыкай, накіраванай супраць Беларусі і яе ідэнтычнасці. Прычым гэта ўсё працаздольнае, адукаванае, актыўнае насельніцтва. І чым даўжэй зацягваецца палітычны крызіс, тым, на жаль, меней шансаў, што гэтыя людзі вернуцца у Беларусь, асабліва тыя сем'і, якія выехалі з дзецьмі. І гэта не можа выклікаць трывогу за будучыню нашай краіны. Господарство, наступная важная тема – политика московской русификации у белорусской топонимицы, географии и краезнаўстве. Выступая Владимир Фильманович, историк и журналист. И я вибачаюсь, маленькая просьба для всіх остатніх виступовців притримуватися регламенту часу. Якщо нагадаєте мені, вітаю, шановне господарство, дякую великим організаторам за запрошення і можливість удільничати у сьогоднішній конференції. Мій тут виступ. Моє сповіщення буде переважно таким невеличким ретроглядом, ретроспективою тих подій по русифікації топонімів у Білорусі, ну і, можливо, які пропанови той стан, у яким ми знаходимося сьогодні. У беларускай топонімічнай сістэме за апошнія стагоддзі, за гэты 250 гадоў, про які мы кажам, сёння многія з нас, адбыліся кардынальныя змены і вельмі заганныя з'явы, чужародныя ўплывы. Калі не лічыць кароткіх перыядаў нацыянальнага адраджэння, найбольш плённых, з якіх быў перыяд канца 1980-х, пачатку 1990-х, той найлепшы час найноўшай гісторыі, то гэта быў пераважна час знішчэння, згубных перанайменняў і надання новых, часта абсурдных найменняў.
Прытым гэтыя перанайменні наватворы ігнаравалі ўсе, конечно, законы беларускай мовы і элементарную логіку. Адбывалася замена самабытных народных, спрадвечных назваў, і гэта палітыка была скіраваная на планамернае вынішчэнне ўсёй нашай ідэнтычнасці, літвінскай беларускай ідэнтычнасці. Яна выявілася ў перанайменаваннях назваў гарадоў, мястэчак, вёсак, нават гідронімаў, ну, уже не кажучы пра вуліцы, там ввогуле катастрафічна гэта ўсё адбывалася і вельмі з высокім адсоткам перанайменняў. Ну і, конечно, все гэта было скіравана на тое, каб знішчыць памяць, знішчыць нацыянальную прыналежнасць да гістарычнага нашага вялікага княства літоўскага, но пазней каб знішчаць і беларушчыну у тых праявах, у якіх яна развівалася вось такія кароткія адлігі. Чым яны гэта абгрунтоўвалі расійскія захопнікі? Найперш яны абгрунтоўвалі гэта змаганнем з паланізацыяй, маўляў, і я прывяду одну цытату по перанайменню вуліцы, як было абгрунтоўвалася. Некоторые улицы и переулки носят устаревшие польские названия, лишенные смысла и значения, несродные русскому духу и не соответствующие значению самых городов как центров русской администрации. То есть, з одной этой цитаты можно зразуметь, чим яны кіраваліся. И я хочу сказать, что вот эти перанайменні треба разглядать урочище агульных процессов русификации, які шли только некалькі, сегодня уже шмат подавали попередние выступоўцы прыкладаў, така сама некалькі таких яскравых датаў, яскравых прыкладаў у розны перыяд. Ясно, что калі ішлі войны, гэты працэс не до гэтага было, замароджваўся, это была катастрофа іншага кшталту, і та ж сама война с Наполеоном в Российской империи, и позднейшие войны. 1772 год, час Кацярыны II. На захопленных Россией по первым поделе землях Беларуси были скасованы Витебская, Инфлянская, Мстиславская и Полоцкое воеводства. Отповедно пераўтвораны Могилевскую и Псковскую губернию. Хочу сказать, что каждая такая административно-территориальная реформа, она мела на мэце найперш не нешта там упарадкаваць, полепшить, а она мела на месте разбурить склавшуюся мясцовую супольнасць. Эти территориально-административные пераделы, и они разбурали то, что складывалось стагоддзямі, ці пазней дзесяцігоддзямі, это треба было разбурить. И бачите, як яны тут били, можно сказать, в этой русификации з усіх гармат. Інший приклад, 1776 год, позбавление на загад той самой российской императрицы Магдебургское право самокіравання городов и мястэчак на далучэнне на России гвалтоўна-беларускай тэрыторыі. Это был могутнейший так само удар. Наступное, уже інший император, там короткая адліга была, как памятаете, час царування Павла I с 1796 по 1801 год, некие спробы гэтага цара нешта рэфармаваць у России. Ну, в России, звычайно, гэтыя все спробы сканчаюцца, ведомо чым, толькі 5 гадоў пакіраваў, яго ж сразу забили. Наступны уже император Александр I. И что мы бачым, нават тады уже пачалося забіранне храмаў іншых конфессий, хоть это еще не был разор. 1804 год, старажы, як прыклад яскравы, Городенский костел, Маці Божией, ведомый нам як фаравітаўта, гвалтам быў забраны ў каталікоў, перасвечаны ў православны храм. Ну, пазней советы давяршылі гэта, узорвавши эту святыню, разбурыўшы целостность Городенского архитектурного ансамбля. 1823 год. Указом того же самого российского цара Александра I заборонено же храм Беларуси отправлять детей на учебу в замежные университеты. 200 годов прошло, фактично бачим, что еще юридично не дошло до такой забороны, але де-факто эта колониальная администрация, как в Беларуси, уже забирает. Не по теме моего выступа, невеличка ремарка. Нам вот есть такий уже вид сачэння і від рэпрэсій, як адсочваюць усіх дзяцей, якія пасля выпускного класа поступаюць за мяжу, і адпаведна збіраюць спісы з адпаведнымі мерамі да класных кіраўнікоў і да адміністрацыі школаў. Про гэта еще, здаецца, ніхто не пісаў, но гэтыя факты ўжо зафіксаваны. Так ёсць. Змена ландшафту, еще один из таких разбуральных ударов. 1830 год. Зруйнаванне парашэння российского императора Николая I. Это один из самых маршальских был царом дачыне до Беларуси, кіраваў аж 30 годов. Ось нездарма Путина сегодня параўноўваць з ім 1825-1855. 30 годов он кіраваў, пакуль не зганьбіўся ў Крымскай вайне, не пацярпеў паразу.
Значит, зруйнаванне гістарычнага цэнтра Берасця на выспах, дзе Мухавец упадае ў бух, перанос горада за 3 вярсты на ўсход. Пабудова на месцы старажытнага берасцейскага дзядзінца, крэпасці или расійскага гарнізона. Ну, і зразумела, што найперш гэта трэба было разбурыць старажытнае Берасце. Потому что у военных мэтах, по сутнасці, толькі ў 1941 годзе пры нападзе фашыстаў яно выкарыстоўвалася расейцамі як военны абарончы аб'ект. Ну і асабліва жорсткая русифікацыя пачалася пасля здушэння паўстання 1863 году, конечно. Тады ж была забарона ў 1865 годзе друкаваць кнігі лацінкай, гэта быў таксама моцны удар па топаніміцы. И массовый характер, вот это пошла уже могутная хваля, уже близко до темы моего сповещения. Переименования этой массовой пошли уже в 1866-1868 годах. Это первая такая хваля. Их будет еще несколько. Янов тады Иванова переименовали, к прикладу Ельск, Николаев, Жидомлю, Благовещенская. Про зневедание передачи литеров сполучения ИО с латинской мовы Мёры и Лёзна переиначили на Мёры и Лёзна, что до сённяшняга часу захоўваецца это ганебнае няведчанне. Некаторыя мясцовыя назвы перакладалі на расійскую мову і потым яны навязваліся як да зваротнага перакладу на іншыя мовы. Прыкладам, шляхецкія вуліцы станавіліся дваранскімі, нават перакладаліся на беларускую мову так, вялікія большімі, рынкі базарнымі плашчадзямі. Апроч того, некоторые новые объекты отрымливали политизованные альбо открылись на колониальные назвы. Прикладом, Коломенская улица в Менску, Муравьевский сад, Муравьевский завулок, Суворовский спуск у Могилеве, Муравьевская улица в Бобруйску. Ну, потом от Муравьева отошли, дякую Богу, але Суворовских, ведаете, кольки урбанонимов, кольки их назвал, связанных с Сувором засталося. Ну и наступная, конечно, страшная хваля, это после большевистской революции 1917 года, когда малописьменными идеологами для новых поселищ придумались такие советизованные российские назвы. Про их сутность и милагучность, кости, зразумела, можно мерковать по таких яскравых назвах. Отчаянный, борец, борьба, безбожник, герой, двигатель, 9 студеня, зара новой жизни, Красная площадь, луч солнца, непобедимый, победитель, путеводная звезда, рассветная, рашительный, спутник мира, труд, уютный, шлях селянина. Так и по-белорусски звучало. Наўмыснае стиранне гістарычнай памяти нашей выявилось в знішчэнні спрадвечных назваў нашей топонимикой, и за советским часом означались массовые перенаймения белорусских поселищаў. Наибольш характерные и такие важные страты и згубы. В 1923 году игумен был на червень переименованы, визнана Червоная Слобода, но визна ведається чому, тому що там був один з центрів Слуцького повстання антибольшевицького. У 1932 году, 1932 Койданова на Дзяржинск, тому що поблизу було місце народження Фелікса Эдмундовича, советского деяча, много этих дзяржинских улиц усюди так само. У 1934 году Качерычи на Кировск были изменены назва, ну, нарешті в 1939 году Менск на Минск. У 1945 году Пропойск на Славгород. У 1954 Рудобелка стала Октябрьской. У 1961 Шатилки стали Светлогорским. У 1962 году Дрыса стала Верхнедзвинском. У той час, еще до Другой Сусветной войны, наиболее широкие такие переименования відбувались у 1938-39. Зауважте, массовые расстрелы и пик так само переименования одночасно. То есть они били з усіх гармат, у всіх кірунках у нас. Тоді змінили назву аж на 67 поселищів. Ну и наступная хваля была, я про еще скажу, это 1964 год, когда переименовали больше 300 населенных пунктов. Яны ажыццяўляліся, конечно, формально з розных прычынаў, абрунтоўвалася, што гэта пошук больш мілагучных формаў, зразумела, што гэта з гледзяча расійскай мовы все адбывалася. Знішчэнне топонимов, что не адпавядалі камуністычнай ідэалогіі, назвы некаторых населеных пунктаў утвараліся зусім штучна, без звязку з мясцовай гісторыяй і топонімікай паводле прынцыпаў менавіта расійскай мовы, потым перакладаліся гэтыя найменей на беларускую. Некаторыя топонимы яны лічылі, што гэта абразлівыя, змяняючы нацыск, напрыклад,
язва, и они прочитали як язва и полечили, что это треба мясцовасць переименовать мартышки, что відавочна хутчэй за ўсё ад імені Мартын. Яны прочитали як мартышки, адпаведна переименовывали. И такие вось, калі уже казаць больш по навуковай класіфікацыі, што гэтыя семантычныя групы назвы, якія трапілі под гэты ідэалагічны тэрор, можна падзяліць на некалькі групаў, іх до 10 вылучаюць навукоўцы. Я прывяду, может быть, асноўныя 5. Это назвы, якія нагадвалі пра асобаў царскага імператора, белогвардейскага паходжання, напрыклад, Романова, яны связывали это с прозвішчам царской династии, Господы, Троцкая, Паничи, Панская, Корниловичи, Юденичи, с прозвищами отповедных историчных персонажей связано, поэтому все это переименовывалось. Ну, некоторые вёски, там Романовичи, например, мы место на счастье заховались, а шматде топонимы, в основе яких лежало имя Романа, они были изменены. Другая это великая группа, это назвы, связанные с религией, с религийным культом, покольки час военного атеизма надышоў. Такие назвы: боги, Божий двор, игумен, монастырь, Святоцк, Святый Дух, Царковище, Попова Лука, Гапоны, все это переименовалось. Третья группа назвы, утворены от мянушек, нібито з гледзішча тых знаўцаў, якія гэтым займаліся, у Глухосе зноў ж кажу. Брухачы, Дурневічы, Сінябрухі, Неўмывакі. Сюды траплялі таксама і топонімы, якія змяшчалі трапныя сацыяльна-гістарычныя характарыстыкі. Старцы, Махаеды, Сермяжанка, Сыроваткі, Торбінка, Вясхлевічы. Так званыя аджывёльныя назвы: авечкі, быкі, кабыльчыцы, конскі бор, кабаны. Все это переименовывалось. В нашем мясцовасці, я со Шучинщины, вёска такая быкаўка, но яна ацалела. Як яны не навязывали, это навікі, все равно мясцовые люди называли эту вёску, яна засталась, все ж таки офіцыйна быкаўка. До речі, адтуль походит, там народился такой персонаж, Сергей Маскевич, был ректор Городенского университета, позднее министр адукації, ну, який був таленавітим досить науковцем, фізиком, але пішов в номенклатуру і таким чином стратився, можна сказати, для Білорусі. Хоч заканчиваю білоруську школу, я так само заканчиваю эту школу, Раковицкая школа в Шучинском районе, а директором у нас якраз так лиричное отхиление, пробачте, был Костевич, Георгий Костевич, это племянник Михася Василька, з роду тих самих Костевичів, що і Макар Кравцов. Але вертаюся до назви, до топонімів. Знову ж таки, назви, які були, вони мінялися на політизовані, на совєтські, їх протима була, і протима застається до сьогоднішнього часу. Наступна група, які підпали під невечення, це назви етноніми і назви, які свідчили про мовний вплив сусідніх народів. Таких нешмат було поселіше, але вони перейменовувалися: ляхи, мазуровка, поляки, жандова гулька, жидовичі, жидова буда і інші подобні. Характерний приклад невечення такого, це так само наші городи, де мінявся натиск, і наш нясвіж культивували весь час їх несвіші. Хіба вельми значна частка сьогоднішнього населення Білорусі так ось називає да, наша прикрасті, такий город судовництва. То ж саме Мазир, Мозир, який не зробили ще з м'яким знаком на кінці, мінявся натиск, мінявся і род. Містечко Острина, знову ж таки, з моєї місцевості, скажімо, приклад, який став Остріно, а пізніше вже на білоруську мову стали офіційно прикладати як Острина. Як Острино по-білоруську, хоча це спрадвеку було містечко Острина. Так само нявечилися назви, які утримлювали літери «Йо» з пропачками, ось це «Йо», яке і сьогодні на шильдах можна побачити, ти їдеш і написано «Азери». Не «Озери», а «Азери», невідомо, ці там білоруси, ці азербайджанці живуть. Ось. І це така, так само на автостанції недавно ще, ось, вони уні складові не навчилися робити, там і «УЕ», так от на автостанції, літерами. Все це, звісно, і смішно, недоречно, і вельми жалобно і жалостно, тому що це невечення назви, вони навіть гідроніми, і найбільш яскравий приклад, це, звісно, гідронім нашої великої Рахінь Ньоман, який став немим Неманом, і ось це узмоцнене культури, як ми з цим не змагалися, ось значна частка населення все ж таки це прищепилася. Ну,
Ну, расейцы не змагаліся увесь час з этой элітараёй, яны ўсе веры рабілі. Некаторыя кажуць, што версія, што таму, што было пролетарская газета, цяжка набіраць за тымі кропачкамі. І вот з того часу яны пачалі не вечаць этой назвы. Яшчэ некалькіх характэрных, можа, прыкладаў. Я больш займаўся гарадзеншчынай, поэтому з сённяшняй Гарадзенскай обласці. Такія назвы, напрыклад, як Конскі Бор, яны здаваліся чужынцам неблагазвучнымі. Гэта вёска каля Солова, што на Смаргоншчыне, в 1969 годзе стала Бярозавай, Рощай. А вёска Кабыльнікі на Наваграджыне в 1964 Клёны. Далей былі Ушылцы, Гудагайскі сельскі савет, Астравецкая, в 1964 годзе Лазоўка. Наступная яскравая назва, звязаная з нашым адным нацыянальным героем, вёска Балванішкі, там, дзе нарадзіўся Зygmunt Мінейка, знакаміты дзеяч, нацыянальны герой Грэцыі, удзельнік вызвольнага паўстання 1863 года, які ўцёк з катаргі і праславіў сябе на грэцкай зямлі. З таго года яна гэта вёска, вот, з 69-го стала называцца Зялёны Бор. Будзёнаўка до 1949 года быў Святы Дух. Краснасельскі, нават тут яны знявечылі, бо Краснае Сяло заўсёды знакамітыя здабыўчыя шахты. Ваўкавыскі раён все равно на свой капыл перайначылі Краснасельскі. Кабакі сталі Снежнае, это Халынкаўскі сельскі савет, Зельвінскі раён. Галімшчына і Вейскі раён, Ліпнічкаўскі сельскі савет стала цэнтральная. Массовое улучшение в эту белорусскую топонимическую систему российскомовных назв привело до змянения словникового складу топонимики, який стагоддзямі формовался натуральным чином. Тысячи были введены назвы. Часто буду завершать, на жаль, не вкладаюсь. Хочу тут сказать, что вот еще один яскравый приклад русификации на мапах, что сегодня отбывается заганная практика. Вёска Мяшетнікі, Мостовский район, они на мапах пишут Мішетнікі. Мяшетнікі это от мяхи, мяшки, ось зразумело, ворки, в сенсе мяхи, мяшки, стали Мішетнікі. Пункт Дугіструвія, знакомитая мясцовость каля Гальшанова, Тюпішки, они подаются как тупішки. Ну, вельмі шмат такого. Ну и напрыканцы еще 2-3 хвилин дозвольте про то, что згадывал Спадар Зянон, что знищение просто физичное этих населенных пунктов. Микротопонимов, это я уже не кажу, там где были ручаины с назвами, и все у советов были ручей номер 1, ручей номер 7 и так далее. Короче, переутворялись в каналы, осушивались и так далее. Тенденция вот по личбах проведут от зменшения населенных пунктов. 1964 год. У Беларуси было 30 211 ростных населенных пунктов. Это города, местечки, вёски, хутары. 1968 уже 29 342. Далее, 1974, это официальные известки, 27 442. Ну, в Городенской области не так было страшно, але по Беларуси больше катастрофично в целом. 1981 еще больше на 1000 зменшилось, 26 299. 1999 год, уже наш час был наближен, 23 459 засталося только. И у опошней звестки на 1 студеня 2024 года было 115 городов, 85, які они называют городки, или пошварная такая аббревиатура ГП, поселок городского типа, это спрадвечное белорусское местечко, это культура, это особенная тема знищения. 22 991 вёска, и агулом у Беларуси на 1 студеня 24 года было уже только 23 191 населенный пункт. Что робят з вёски? Просто хаты стоят, сады есть, заместо того, как выкористать эти сады, все корчуется, меняется ландшафт, стоит пыл, клубы пыла приезжают, выкопывают ров, бульдозерами спихивают в хаты, закопывают, засеивают поле. Мы в свой час шукали мясцовость Тупальщина, вот с сябрами, уже ломали 30 годов тому, шукали садибу Юлиана Бакшанского, удельника вызвольного повстания 1863 года. Нам удалось знайти уже только несколько кавалков битой цеглы на ускрайку поля, а сегодня, я думаю, что эту мясцовость уже будет вельми тяжко нам идентификовать. Так возникают старожитные фольварки, поселища. И все это урочище у того огульного этноциду, уже завершаю, про что казали, в 1925 году Рафаэль Лемкин, это, до речі, народженець, Рафал Лемкін,
вёскі бязводныя, што на Зайльнішчыне ён увёў панятак генацыд. Першы ён даследаваў пераслед армянаў найперш і увёў гэты панятак, які быў замацаваны ў міжнародным праве, на міжнародным роўні. Дык вось усе гэтыя захады русіфікацыйныя па знішчэнні нашай ідэнтычнасці, яны абсалютна падпадаюць пад гэта азначэнне наймення генацыду. Я думаю, што ў міжнародных дакументах трэба гэта будзе ў перспектыве лабіраваць, прабіваць. Ну а што датычыцца адраджэння нашых там топонімаў, эпонімаў, гэта асобная тэма. Прабачце, не вкладаюся трохи. Дзякую. Шановне господарство, ще залишилося 2 доклади. Тема «Чорнобильська катастрофа і боротьба за виживання білоруського народу». І розповідає філолог-наставниця Галина Позняк. Будь ласка. Коли 26 красовика 1996 года, 86 года вспухнула белорусская беда, Чернобыльская катастрофа, то про коммунистичная влада, яка была в Беларусі, на початку мовчала, а потім супокоювала наших людей, що нічого страшного не відбулося. А потім увогуле наложила табу на проблему Чорнобиля. І тільки Білоруський народний фронт потаємно розповсюджував по всій Білорусі улітки, у яких говорилося про значення великої біди і що треба робити людям. У 1989 году, у вересні, у Першиню, Белорусский народный фронт организовал великую акцию «Чернобыльский шлях». Это была могутная акция, и люди ехали со всей Беларуси. Але улада спинила рух и у техниках, и у автобусах, и в приватных автомобилях. Перекрывали дороги, перекрывали шляхи, не даючи людям приехать у Менск на акцию. И некоторые все ж таки не смогли пробраться. Это был вялизный митинг. У Менску мы шли от Годинникового завода по всем проспекте до Дома Урада, не глядячи на то, что и шел дождь, люди не разыходились, были такие выступы могутные. Але мяне асабіста вельмі ўразілі выступ людзей з чарнобыльскіх зон, якія расказвалі, як цяжка ім жыць, як нічога ніхто не дапамагае, улада не дапамагае, і як пачынаюць паміраць, асабліва дзеці. А пасля плошчу і ўсю наваколіцу вакол площі незалежності заповнили звони, які наповняли нашу душу і серце. Бом, бом, бом. Пам'ятали про гэту бяду і не забываліся. Трохи, коли у третью годовину Чорнобильской катастрофы улада заборонила нам митинг, и фронт объявил хвилину смутку и молчания. Вся площадь была занята людьми, стояли с плакатами районов, назва районов потерпелых от Чернобыля у полной тишине. И только каждые 10 хвилин мы чули звон, чернобыльский звон. Международный авторитет Белорусского народного фронта вельмі з кожным разам узрастаў, і людзі з-за мяжы прапаноўвалі аздараўляць дзяцей, бо дзеці наша будучыня. І на пачатку у Белорусском народном фронте мы утварили организацию, якая называлась «Дети Чорнобыля». І яна дзейнічала, дзяцей вывозілі на аздараўленне. Але фронт меў аўтарытэт, быў распаўсюджаны як магутная арганізацыя, але юрыдычнага статуса не меў. Нас ніяк не рэгістравалі.
Чарнобыльскі камітэт «Дзеці Чарнобыля» Беларускага народнага фронта узначальваў Геннадзь Грушавы, депутат Верховного Совета. І ён неяк так змог зарэгістраваць асобна эту арганізацыю і адышоў ад нашай дзейнасці фронтаўскай і займаўся аздараўленнем дзяцей самастойна. Мы ў фронце не могли от этой темы отойти и утворили свою организацию «Дети Чернобыля БНФ». Мы распрацоўвали концепцию нашей организации и ставили мэту не только физичное ратаванне дзяцей ад Чарнобыля, гэтым займаўся якраз Грушавы і другія арганізацыі, а мы ставілі задачу фізічнае ратаванне і духоўнае ратаванне дзяцей Чарнобыля. Асабліва это тычылася тых дзетак, якія жылі ў чарнобыльскіх зонах. Асабіста я вывозила дзяцей у Італію, и там проводились исследования по забрудживанию детячих организмов. И я вам скажу, что дети со Столинщины набирали, як нам потом давали выники этого исследования, по 2000 беккерелей, а у итальянцев это было 0. Але дзеці, которые находились за мяжой у хорошем харчаванні, у добрым адпачынку, мора і так далей, за гэты месяц яны ачышчалі у значнай ступені гэты свой арганізм малады. Гэта было вельмі важна, бо ішло половое паспяванне дзіцяці. І ў гэты перыяд вельмі важна, каб дзіця было здаровым. Мы сустракаліся з прадстаўнікамі МАГТЭ для того, каб гэтыя даследаванні, якія рабілі італьянскія медыкі, вучоныя, каб яны былі даступныя і нашым медикам, бо у нас было тесное супрацоўніцтва з нейрадыцыйнай медыцынай у Менску, і мы бы ім прапанавалі, італьянцам, давайте супрацоўнічаць. Яны так энергічна на пачатку это ўспрынялі, але прапанавалі нам кожны раз прывозіць групу з розных раёнаў Беларусі. Мы так зразумелі, што тут ёсць нейкі падвох. І гэта апраўдалася, бо паступова гэтыя ініцыятывы па вывозу дзяцей зніклі, бо яны не хацелі дзяліцца інфармацыяй пра здароўе дзяцей з забруджаных зонах. Вот была такая праблема вялікая. У 1989 годзе Беларускі народны фронт утварыў грамадскі чарнобыльскі трыбунал, на якім слухалі выступы сведкаў з пацярпелых раёнаў. І гэты чарнобыльскі трыбунал грамадскі прыняў некалькі рэзалюцый, якія потым вельмі прыдаліся депутатам Верховного Совета 12-го скликання оппозиции БНФ у Верховном Совете для выпрацоўку законаў адпаведных, якія тычыліся чарнобыльскай праблемы, чарнобыльскіх забруджаных раёнаў. Дзейнічалі мы у нашем комитете чернобыльским праз лекараў. У нас была такая установка, что вывозить детей, списки детей, это прерогатива лекараў. А мы, фронтовцы,
ажыццяўляем усё астатняе, там візы, білеты, перавоз дзяцей і гэтак далей. І для таго, каб гэтыя спіскі ствараліся аб'ектыўна і сумленна, мы звязваліся і потым увогуле падружыліся з супрацоўнікамі НИИ радыцыйнай медыцыны ў Менску і не толькі. І цэнтр шчытападобнай залозы у першай клінічнай бальніцы, анкалагічны цэнтр Ольгі Алейнікавай, цэнтр шчытападобнай залозы ў Аксакаўшчыне. Мы сустракаліся з прафесіянальнымі лекарамі і пыталіся пра праблемы і метады выходжання з гэтай праблемай для дзяцей. Акрамя таго, мы наведвалі дзіцячыя дамы. Это было вельмі шмат паездак нашых па ўсёй Беларусі. І асабліва хочу вспомніць, у Менску был, во всяком разе, такі дзіцячы дом на Разинской вуліцы, это район Грушевки. Там дети были от месяца от нараджэння. И там были дети-калеки, чарнобыльские дети-калеки. Ну, например, дзяўчынка, якая ад нараджэння была без слухового аппарату. Дзяўчынка, якая нарадзілася заместа ножак з ластамі. Один хлопчык нарадзіўся з адной рукой, і яна была вельмі вялікая, а ножкі былі маленькія. І праблем там было столькі шмат, што цяжка перадаць. Многія маці не адмаўляліся ад такіх дзетак, але іх утрыманне патрабавала спецыяльнага дагляду, спецыяльнай апаратуры. Таму яны кожны дзень прыходзілі да сваіх дачушак, сыноўчкаў і разам з абслугоўваючым персаналам глядзелі за сваімі дзецьмі, вот такімі несчастнымі. Дарэчы, гэтага хлопчыка з адной ручкай потым усынавілі за мяжу, абяцалі пратэзы зрабіць, бо ўлада не давала ніякіх магчымасцяў для лячэння і выратавання гэтых дзетак. Мы звязвались з нашымі сябрамі за мяжу, каб прасілі пра дапамогу. Але сутнасць была такая. Мы на пачатку высвятлялі ў канкрэтных медычных установах праблемы, што трэба, вот як на этом дзіцячым доме на Разинской вуліцы, трэба было дарагі вельмі апарат для дыхання таких дзетак, у которых были цяжкасці. І тады гаварылі нашим спонсорам, і яны прыязджалі ўжо непасрэдна з патрэбамі. Але ўлада і тут нам падставляла подножку. Так, аднаго разу ішоў спецыяльны вялікі канвой з медабсталяваннем і лекамі з Аўстрыі. І там стаяла маё прозвішча як атрымальніка, як прадстаўніка Беларускага народнага фронта. Але аддалі гэты канвой спадарыні Белаокай, лекару. Не гледзячы на тое, што там стаяла маё прозвішча, яна яго прыняла, і толькі праз гэтага спонсора я даведалася, калі ён стаў цікавіцца, дык атрымалі ці не атрымалі тыя, каму я абяцаў. Ну, сталі высвятляць сітуацыю, і высветлілася, што не атрымалі. А патлумачылі, што мы ў гэтым не вінаваты. Мы не ведалі, што вот сёння прыйшла эта дапамога. Але спонсор пакрыўдзіўся і больш не прысылаў ніякіх дапамог. Вот так урад камуністычны беларускі ставіў усялякія перашкоды і падножкі, каб не лячыць дзяцей, каб не ратаваць і далей. Нам вельмі шмат дапамагаў один чалавек
з Нямецчыны Вернер Лангенбан. Мы таксама з ім звязвались, говорили про наши патрэбы, ён прыязджаў і больш таго, і прывозіў тыя апараты, лекі, якія трэба былі. Мы іх атрымоўвалі толькі як для атрымоўвалі, каб перадаць адразу. Мы не распаковывалі гэтыя усе дабрачынныя падарункі. І вот гэты чалавек, Вернер Лангенбан, стварыў у Нямецчыне спецыяльны чарнобыльскі фонд і па ўсёй Нямецчыне збіраў грошы для дапамогі беларускім дзецям. І такім чынам з розных краін мы атрымоўвалі розную дапамогу. І шлях быў вядомы, растаможыць і аддаць таму, каму гэта прызначалася. Вот одного разу я поехала на Славинское, на растаможку, а мне сказали там працаўнікі, что за растаможку трэба, вышел новый указ президента, трэба платить грошы. І вельмі вялікія. Ну, я запярэчыла, что гэта дапамога дабрачынная для шпіталёў. Это не нам, мы не будем их распаковывать, мы одразу передадим. А это не важно. Вот раз у них там дзесьці у Аўстрыі ці яшчэ дзе ёсць такія грошы для того, каб памагчы, то знойдуцца грошы і для того, каб растаможыць. Ну, тым разом я отдала свою зарплату на эту растаможку, але, конечно, продолжать по таких законах, ну и было тяжко, и сами наши люди, которые помогали за межи, они, ну, инициатива и энергия, конечно, утекала. Вот так помагала у Двухкосці камуністычная ўлада тады дзецям Чарнобыля. И так, одного раза мы были в Конинском районе, и там помирала мама, у нее было двое детей, и батька, назираючи за своей дочкой, якая мела шэры такі выгляд жудасны, відаць, на ей было адлюстравана печатка смерти, и он, уже привыкший, что нигде дапамоги нема, сказал такую фразу: «Отрутили нас, вось и помираем на своей землице». Я хочу сказать, что не глядячи на то, что сённяшні прамаскоўскі ўрад на Беларусі не дапамагае, не ратуе, а наадварот усё робіць, каб беларусы паміралі, у тым ліку і ад Чарнобыля. Сёння нельга нам сядзець, склаўшы рукі. І мы ўжо сёння павінны думаць пра будучыню, бо скончыцца рэжым калісьці, скончыцца скора. Скончится война в Украине. И что? Мы тогда приедем и будем начинать думать, как нам будовать нашу краину? Не, нам сегодня треба усім разом поднимать нашу, ну, я хочу сказать со своего боку, нашу белорусскую культуру, наши веды, нашу литературу, мастацтва. Акрамя ўсяго таго, што гаварылі і папярэднія выступоўцы. Для чаго гэта трэба? Каб нашыя душы напоўнілись годнасцю, гонарам, што мы беларусы, што мы вялікі народ. І калі гэта будзе ў нас, то мы ўсё пераможам. Моя нябожчыца мама калісьці мне гаварыла: калі любоў да бацькаўшчыны перапоўніць усё сэрца, вырастаюць крылы. А Янка Купала сказаў: пора у руки брать походни, вставать, ісці ноч рассветлять, бо што не возьмеце сягоння, таго і заўтра вам не ўзяць. Жыве Беларусь!
Запрошуємо до слова мистецтвознавцу Валера Буйвола з докладом «Змагання ірландців за незалежність виживання. Факти і паралелі з Білорусі». Щиро вітаю стомлену громаду. Желаю вам дотерпеть до конца, не буду шматсловным. Вельмі часто, особливо от офіційної, квазінаукової, масової пропаганди, білоруси на протягу опошніх десятигоддів наше національне відродження чули такие заявы, что а вот ирландцы своего языка не знают, разговаривают по-английски, и живут хорошо и развиваются. Это якобы вот такое вот, нас натхняли на русификацию и позбавление от своей мовной и культурной традиции. Постараюсь обвергнуть эту установку имперскую, абсолютно фальшивую. Начнем с истории. Кельтские, або яких еще называли гальские, галы, галаты, племены займали еще в античные часы большую частку Европы и нават далей от самых теперешних британских выспов до Малой Азии, теперешняя территория Турции, там было царство Галатия, до Апеннинов и на полночь до Межев, где уже жили германские и скандинавские племена. Они створили этой народы прекрасную и высокую материальную и культурную спадщину. І стали основою для шерегу сучасних націй, перш за все французької нації, яка, як відомо, називається Галія історична. І з часом, уже після народження Христового, кельтские племена отступали на запад, на полночный заход. И то, что мы назираем уже в новую историю, это, в принципе, маргинес европейские, заходние. Это Ирландия, Шотландия, но и Валия под британским панованием, а так само Британия у Франции, выспа Мэн. Застались только вот такие орешки, кропочки этой давней великой кельтской цивилизации. Ирландцы на своей выспе Эйры, как их называли тогда, и выспа называлась Гиберния, они жили, не знавшие чужинского панования, вельми долго, хотя еще тесть императора Августа римского Агриппа, стоячи на березе Британии, уже завоеванной римлянами, и глядячи на бачно на далегляде берег Гибернии, казал: «Я мог бы завоевать эту выспу с одним легионом». И он помолялся. Трагедия Ирландии почалась в 8 стагоддзі нової ери з завоюванням гіперактивних датських вікінгів, які поневолили на 200 років виспу. Визволення настало 23 красавика 1014 года. Символично, вот как наша битва при Орше, 1514 год, ровно за 500 годов до нашего белорусского триумфа. Ирландские объединенные войски и посполитое рушение выиграли битву, разгромивши викингов
в битве при местечку Клантарф. И еще больше за 150 годов княствы на Ирландской выспе развивались в незалежности и самостойно. Потом при конце 12 столетия здрадники привели британцев на выспу, и почалось довге британское владарення на выспе. І почалося 800-годове змагання ирландского народа за свое вызволение. Каждое поколение имело свое повстание, заканчивались трагично это повстание. И такий вирішальний етап почався уже в 19 столітті, вирішальний етап національного розвиття з огульноєвропейської хвалі національних відроджень. Після французької революції, наполеоновських воїнів. И здавалось, что все уже британцы вытоптали в Ирландии, что уже в конце 18 століття зникала мова, відбувалося панування британського міра, як я це називаю. І ось в 1846 году, в годовину давней битвы на полях коля местечка Клантарф собрались 1 мільйон ірландців на мітинг, на святкування своєї давньої історичної перемоги. Это был настолько выразный и яркий символ национального отражения, что британцы наполохались и предприняли свои деяния. Уже в наступный год настала природная, але, як стверджають історики, скерована, організована ірландцями український голодомор москалями, катастрофа. Головная ежа ірландців бульба, як і у білорусів, напала на эту культуру хвороба, есть латинская назва, и практично знищила весь урожай. Але Лондон протягував вивозити з виспи контингенти, продукти поводле визначених норм. И в вынику это организованного голодомора 8-миллионное населенство выспы зменшилось до 3 миллионов. 1,5 миллиона ирландцев померли с голоду, и многие миллионы выехали в замежье, в Америку, в Австралию, в іншие країни. Тоді ірландці перейшли від мітингу до озброєної боротьби, почалися діяння, організувалася партія Sinn Féin, ми разом, в перекладі з ірландської мови, і вельми ефективно змагалися супроти британського володарення. Але ніхто з їх не поставив вершиню угла відродження національної мови. Вона вже була фактично страчена в огульній статистиці виспи. Це якби, для їх було важніше інше, для їх було важніше заховання релігійної традиції, приналежності до католицького костюла. Британці з 16 століття, як відомо, були протестантами і притісняли, переслідували католицкую церкву, католицкий костел. И вот гэты акцент, ён вызначил менавіта ірландскае змагання. І
красавицкие дни 1916 года началось повстание, пасхальное повстание супроть британцев в Дублине, столице Ирландии, то про декларацию, звернутую до ирландской нации, кіраўнікі этого повстання писали уже по-британску. Только в заголовку были введены два слова «Область Эрина», «Ирландская республика». Все остальное уже было по-ангельски написано на мове оккупанта. Ну и вот все это свідчило про то, что свой, конечно, шлях обрали ирландцы вызволения, и чем он отрознился от белорусского. Великий британский письменник Бернард Шоу, он был ирландцем по походжению. В молодости сучасник Францішка Баушевича, он удзельнічаў у палітычных дыскусіях, палітычным жыцці і аднойчы выступаў на мітынгу ў Дубліне, на шматтысячным мітынгу, выказваўся ярко, переканаўча, і крикнули ему з натоўпу: «А чему ты не размаўляешь по-ирландску?» И он тогда выдал несколько сказов на ирландской мове и спытал: «Do you understand me?» «No!» — закричал натовп. Это значит, что коли белорусам элита наша, Баушевич, выставили девиз «Не покидайте ж нашей мовы», то для ирландцев это не имело уже такого значения глубокого. Ну и вот врешті в своим змаганні яны досягнули перемоги. В 1921 году про трагедию громадянской войны яны вызвали большую частку своей краины, своей выспы. Засталіся только 6 графств Ольстера на поўначы под британским володареннем. И вот уже на протягу больше за 100 годов в Ирландии никто не переследует ни ирландскую мову, ни ирландскую культуру. Держава завсёды готова допомагчи развитию национальному в этой сферах. А вынику ніякая. Вынік докладней только адмоўны, потому что колькость носьбітаў ирландской мовы зменшается катастрофично. Ось апошнія десятигоддзі, нават параўноўваючы, друкуюцца карты, моўныя карты Ірландыі. И там засталіся только як оспинки, такие кропочки зеленые на паўднёвым сходе, на паўднёвым заходе выспы. В самых засуфаных таких рыбацких поселках люди протягивают на штодень размаўляць по-ирландску. Все остальные уже спокойно, без эмоций живут на мове оккупанта. И нават не усведомляют это. Есть, конечно, люди, которые ведают мову, и в семье нават, я вот бачу, стоят энциклопедии, книжки на ирландской мове, а все равно поміж собой размовляют по-английски. Детей посылают в специальные летники, где дети между собой повинны размовлять по-ирландску. Ну и коли детенок вертается в хату после этого летника, то, конечно, до его звертаются. How do you do? И снова по-английски. Показала уже и практика, и сусветная наука, что для детей однороджения и далей нема такого понятия, как тяжкая мова. То, что тяжко дорослому, детенок сприймає это, як, вдыхая як повітря. Это не проблема абсолютно. Ирландцы повинны были почать одроджение своей мовы со своих детей, наименьших. Ничего это не отбывается. Для меня это есть свідчення интеллектуальной пассивности, национальной обаяковости. Вот такого нечто, одним словом,
элиты здрадживают нацию, потому что такие речи повинны выражать элиты, интеллектуальные элиты. А бачите, рыбаки, фермеры на ускрайках країни тримають ірландщину. Ірландія не може бути для нас становчим прикладом національного змагання за свою мову, за свою культуру, за свою державу. Тому що це зовсім інша модель, яка нам не пасує. Наша революція – це є одродження мови, одродження нашої духовності, нашої традиції. А що буде з ірландцями? Мої прогнози, вони не вельми добрі. Мені здається, що коли не відбудеться зруху в елітах, коли не заболит душа, то ничего за это не будет. Это некие метафизичные проблемы. И вот скончится тем, что будут белорусы, будут цыганы и іншие, у которых нема своей державы. А ирландцев уже может не быть. Просто будет вот такой британский мир. И нават та статистика, что у ирландцев аж 3 лауреатов Нобелевской премии по литературе есть ничто, есть фикция а-ля мадам Алексеевич. Потому что писались их творы на английской мове, они належат для британского мира. И все это, в принципе, есть интеллектуальная праца на чужий рахунок. Нам это не приклад. Будем одраджать нашу мову, ратовать от русификации наших детей. Живи Беларусь! Дякую всім виступовцям. І, шановне господарство, запрошуємо задавати питання, коментарі, пожадання. Будь ласка. Сергій, будь ласка. До опошнього виступовця цікаво, чи є якийсь приклад характеристики білорусів у Латинській Америці. Там відомо панування іспанської мови і португальської. Є там сама прийшли по тому ж прикладу. Я тут хожу регулярно так званый латиноамериканский клуб. Тут у нас на Празе есть у парку наполеоновским такие. Собираются латиноамериканцы, я с ними познакомился, спеваем разом, танцуем навод, я старый танцую. Вот. То я спытался у них про это, там перуанцы, колумбийцы, они кажут, что опошние десятигодие намаганиями урадов, элитов ведется одраджение предколумбийских, доколумбийских культур и мовов. Вывучают в школе. Ну, накольки это удастся этой тенденции перемагчи іспанський этой грунт, невідомо. Але то, що дітей і молодь долучають до этой традиції, это безумовно. Вони коштовності вони розуміють. Ну, вядома, што ў Польшы 110 гадоў назад не было ні польскіх школ, ні польскіх класаў, ні польскіх вучняў. Наколькі польскі досвед нам можа быць карысны у адраджэнні мовы? Поляки – это классичный становчий приклад и для белорусов, и для всех остальных народов. Зенон Станиславович нам рассказывал приклады историчные. Советы после Другой Сусветной войны поспробовали навязать великую колькость расейщины в польских школах. То дети, просто не заговаривающиеся этих русификаторов, закидали чернилками. Я тут памятаю, какая это была школьная зброя могутная. Мы еще с чернилками ходили в школу. Як тільки на Польщу обрыналася оккупация российская або немецкая, элита, интеллигенция одразу организовывала подпольные школы, университеты, клубы. Люди життем ризиковали, свободой, здоровьем.
для того, каб не абарвалася нацыянальная моўная культурная традыцыя. Это просто вялікі натхняльны прыклад для нас. Яшчэ пытанні, каментары? Так, будь ласка. С микрофоном вам подадут. Я хотела бы задать питание Зенону Станиславовичу. Зенон Станиславович, часто повторяете, что покуль існує Росія, вольной Белоруссии не может быть. Але хотелось бы докладнее доведаться. Россия знешала на Беларусь 200 год. И что была Российская империя, что было РСФСР, что сегодня Российская Федерация, у них одна и та же политика уставления до Беларуси, Украины и до здешней политики. И нават калі да ўлады прыйдзе там псевдооппозиция российская, у них такие же самые погляды, як у сегодняшнего Путина альбо вчорашнего Сталина. Знішчыць і все. І яны лічаць Беларусь часткай расійскага міра. Вось. Вы маеце на увазе фактычны распад России альбо нешта іншае? Бо, напрыклад, я не бачу для Беларусі ніякага выйсця, пакуль існуе Россия у сваёй сьогоднішняй паўстаці. Дякую. Так про гэта казалася. Россия – это на планете Земля выключенная краина. И она сама про это кажет. У ее идеологии вы можете прочитать, нават у ее литературы, что их сверху нечто есть, они мають некую миссию на земле, они на нечто здольны. Это типовое отрізнення імперське. Але треба улічити, що ті банди, ті війська, які напали на Україну зараз, то по статистике 86%, а може і 100%. І не всі це підтримують. И они все подтримуют, украинцы это не люди, языка такого нет, и мы им дадим. Но это ж факт. Так недавно Путин сказал, что есть язык украинский. Это ж факт. По-другому, есть хорошие русские, они не любят Путина. Но я хочу, чтобы была демократическая Россия, демократическая империя. Чтобы был такой Ельцин, мы все это ведали. Тому это... Разумные люди на Заходе это видели. Рейган скажет. Судовно это разумеют, что это скопище зла. И вот эта философия такая, и демократичная, в некой ступени, может, и христианское разумение, что все люди имеют право там, и так далее. Это демагогия. Потому что треба зрозуміти, що это за сила, як вона організована, яку задачу вона ставить у цивілізації. И тому, покуль не буде розбита Російська імперія, до этого часу будуть війни. 3, 4, 5, покуль человечество витримає. Это элементарно, это так было. Уже 2 были всесветные войны и балансируем на даже 3. И идет только оттуда. Только идет оттуда. И говорить об том, что, многие так говорят, что это некие пары, это некая такие вот люди, які на самой справе это все вырашается просто. Треба, как империя развалилась. Когда она разобьется на части, все, не будет механизма, не будет системы, она не будет. Будут другие люди. Узникнуть и вечный друг степей калмык, вот эти люди поднимутся, и они будут иснувати. Соціальна природа існує також подобна, як існує і природа вовля. При епоху бронтозаврів були маленькі звірки, теплокровні. Але коли бронтозаври видохли, то стали і великі тигри, і слони, і так далі. Природа розвивається так. І у соціальній структурі так само, покуль існує імперія, покуль існує ідеологія, покуль війська, покуль улада така, покуль корупційні схеми, покуль це банда, яка, це навіть не еліта, це просто яка, така пачка, яка керує цією імперією. Які у них, ви ж поглядите, поїдьте по російських городах.
Основной бюджет идет на Москву и на Петербург. При Ельцине, уже позднее, там, Лужкова, а 80% вышло на Москву. А поглядите, как живе этим тараканем уся. Вот, тому это питание важнейшее, и несколько разов возникала такая махчимость. И ни разу она не выкресна. Вот теперь возникла махчимость у 22-м годе. У 22-м годе, как на Заходе были эти вот либералы, социалисты, демократы, эти вот полваріяти бюрократичные, это все было питание вирішено. Теперь эта проблема знов, яка буде ускладена на останнє покоління. Я не думаю, что это питание, что разбита Россия, она будет вырашена теперь поздно. Поздно. Так як у 17-м году отрималася, так і тепер. Тому наша зараз ситуація, про яку ми говорили, що, звісно, будемо змагатися на нашу мову, але вічний ворог буде з нами. І коли ми будемо весь час в цій боротьбі тримати нашу мову, нашу культуру, будемо змагатися, настане той час, і знову буде 22-й год, коли це зло все ж таки зникне, розпадеться. Ну не може бути довго. Вот. Але виживати можемо тільки таким чином. Наша мова, наша культура, наша історія, наша ахвярність тільки так. І я розказував, що вот это селянство, вот, оно навіть те, що туди не добралася русская школа, это заховала білоруську. Вот там, где пройшли через русскую школу, там уже ничего живого не осталось. Вот яка справа. Тому наперед треба настраюватися на боротьбу, на витримання. Так, як тут було зададено питання, і Валерій відказав, як поляки трималися. Була заборонена так само, і польська, ну і костюм був. От. Але сама пасіонарність людей була, вони організовувалися, як вирятувати себе, і вирятували. І вирятували. Солидарность Каливарская от Советского Союза, як було. Это, ну, вы сами это повинны были бачить, это было недавно. Вот. Тому ситуація така, ми твердо це оцінюємо. Ми бачимо, що поки існує Росія, і коли ми не будемо шановать нашу мову, и когда будем поддаваться демагогии, что, ну а что, может и на русском языке, белорусском. Мы же вот сознательные, мы же белорусы, а мы говорим по-русски. Ничего не будет. Не будет ніякої Білорусі, коли не буде мови. Тому що побач Росія. Асиміляція може бути тільки російською. А коли ти будеш говорити на мові, свідомість вже не виникає. Все. Тому що ще у ірландців могла, у них католицизм був, скажімо, я вже не кажу про габреїв. У нас нема ніякого замінника, крім мови, нас ніщо не зв'язує огульно. Вот на мові ви там, допустим, християнин, ви супротив християнства, ви там магометанин, що хочете. Но коли говоримо ми на одній мові, що це означає? Що у нас одно. У нас же є один базис, мова. Вот очень справа. І коли цей базис буде, не має значення, куди ми глядимо, на сход, на захід, упереться, що не важно. Вот это основа, это мова белорусская, это белорусская нация. Вот адрадженцы это разумели. И чему мы включили доклад про Ирландию, там очень другая ситуация. А Швейцария это самая другая ситуация. Потому что, когда мы говорим про життя нації, про культуру, все, то треба конкретно заходити з того, з чого ми говоримо. А не почати демагогію про Швейцарію, про Чехію, там, про все. У них своя історія, своя проблема, вони вижили. А нам задача выжить на основе нашей основы. Так вот, наша основа, повторяю, белорусская мова. Вот это основа нашей нации. Это наимогутнейшая наша зброя. Теперь послушайте. Ну вот мы все выступали, и поглядите, какая история. Что у российцев было самое главное, как знищить Беларусь? Что? Мова. Мова в первую чергу. Знищить мову. Что не знищить русский щит? Да, вже тут не будемо цитати їх не приводити. Кожен з їх. Слухайте, читаю московські біржові відомості за 898 год. Ну, так листаю в архіві сидів.
Объява, значит, мы, значит, русский дух только тогда проникнет, значит, в северо-западный край, когда белорусские мальчики будут петь русские песни. Это у биржевых ведомостях пишется. Вы знаете? Поют? Вот, поют. Приезжает всякая шваль из России, пробачьте за нехорошее слово, выступая, показывать голые зады, и кажуть, за 3 месяца раскуплены билеты. И пойдут, и в Гродню, мы же это бачим, это ж сучасность. Это сучасность, вот это яд, вот это отрута, это русского, этого мира все. И она проникла не то, что душа вже у пятках сидит. И это конец. Коли з этим треба змагатися. І тому ми, то, що коли ми говоримо про мову, яка контраргументація. При Совєті було так, ну мы не против белорусского, но не надо выпячивать, не надо выпячивать. Ну, а почему вы говорите по-белорусски? Ну, потому что говорю. Я не против, но не надо выпячивать. Вот. Отказ не может быть таким долгим. Правильно, Сергій, я захопився. Дякую, дорогі. Все. Дякую, ще питання. Так. Ну, по-перше, я хочу подякувати усім, хто виступав. Дякую за таку об'ємну картинку сучасної Білорусі, сучасних проблем. Ось, не залишне было нагадать про гэта, але я хочу, ну, у меня некое есть внутреннее адчуванне незавершенности, простое, что мы, может быть, крыху не захопили международную рамку. Ось тое, что сталося апошнімі тыднямі, я маю на увазе выход на волю палітвязняў, 14 человек, 13 плюс 1, назовем это так. Ось, і ролі США у гэтым працэсе і ў тым, што мы маем зараз, і ці ёсць разумення США ролі Беларусі у бяспецы усходняй Еўропы. Я не ведаю, хто будзе адказваць, але падвесіць пытанне. Хто готовы адказаць на пытанне? То може ще одне питання. Там ще питання було. Я хотел спросить у второй дамы или спикерки вот такой вопрос. Вот я часто наблюдаю ролики с нуля, что происходит в Украине. И там многие подразделения украинские, они говорят на русском языке. В том числе Азов, Серебряную лесу, 3-я штурмовая. То вы их всех называете русскомировцами. То в вашем терминологии можно сказать, что у них гражданская война в русском мире, если они все русскомировцы? Это легче не отказать. Добре. Про Америку хто? Ну, може, нехай Наталя откаже. Наталя, про вам було питання? Про Америку? Не, про мову, що добре. Я скажу так, що люди, які зараз воюють, тримають автомат у руках, у їх немає часу вчити білоруську чи українську мову. Вони змагаються. Я хочу вспомнити слово моєго сябра Едуарда Лобова, який насамрэч розмовляв по-російську, але вчив уже білоруську мову. Ён воеваў, размаўляў па-расейску, але ён заўжды казаў толькі одну. Но дзяржаўнай мовай у Беларусі можа быць толькі одна дзяржаўная мова, і толькі беларуская. Так, на жаль, шмат людзей пачынала жыць з расійскай мовай. Але ва украінцаў, як і ў беларусаў, ёсць ужо разуменне, што зараз немає часу, зараз ми воюємо, але як скончиться війна, ми переходимо на свою мову. Поглядіть навіть на білорусів, колькі уже людей перейшло на білоруську мову. Насамрэч вельмі шмат. У меня в окружении не одно А мы не окружение. Так почните, коли ласка, себе. Перейдите ви на білоруську мову, ваши сябры, максимум, так само перейдут. Нет, дозвольте ще мою часть отказ на это питання. Тут же и в выступах, и ранейших выступах Зенона Станіславовича, и я сьогодні казав, що головна задача народу, які знаходяться в небезпеці зникнення,
Ёсць ратаванне малодшае пакалення, дзяцей. З дзецьмі перш за ўсё размаўляйце по-беларуску. Ім забяспечце беларускае моўнае выхаванне і адукацыю. Ну а ўжо многім з дарослых і старых прыйдзецца дажываць як ёсць. Перспектыву, будучыню трэба арганізоўваць са сваіх уласных дзяцей на Беларусі. Ну, добре, давайте я скажу. Я еще одну маленькую рефлексию относно проблемы мовы. Так? Кожная соціальна страта, ці слой, має свою місію політичну, культурну, цивілізаційну. І, безумовно, ті, хто воює, у них інша місія. Вони боронять країну, вони боронять своє життя. Є інша, абсолютно інша місія у культурної еліти, у політичної еліти. Це умацовувати основи держави. Основы державы, без якой эта держава исновать не будет. Основами державы является культура, самосвядомость, и одним из важнейших элементов является мова. И коли эти культурные речи не асэнсоўваць, не прасоўваць, ну, по сутнасці, все ахвяры на войне, у гібриднай вайне, у іншых канфліктах, яны будуць бессэнсоўныя. Тут уже неаднакратна гучала, што мова в руках России является основным культурным инструментом экспансии и колонизации. И одним инструментом, як казала про гэта спадарня Наталья, обороны, это як иммунная система, хотя бы на уровне мышления, на уровне политичной мовы, на уровне культурной мовы. Мы не кажем про массовую мову, як беларускую мову, зараз гэта вельмі цяжка зрабіць, і вы гэта сказали. Але калі мы кажем про палітычную мову, хаця б выкарыстоўванне беларускай мовы як палітычнай мовы, як мовы палітычнай эліты, як мовы, ну, скажем так, палітычнага языка, каб было зразумела тое, што ёсць ва ўкраіне. Нават Януковіч размаўляў па-украінску, нягледзячы на тое, што ўся ягоная палітыка прывяла да катастрофы. У нас на сённяшні момант, калі мы кажам пра палітычную так званую эліту ў Беларусі, няма ніводнага чыноўніка, і нават да 2020 года не было ніводнага чыноўніка, маке нешта там прапаваў па-беларуску казаць, ну, Латушка яшчэ размаўляў на беларускай мове. Ні адзін чыноўнік не размаўляе па-беларуску. І гэта ўжо катастрофа, бо гэта ўжо палітычная, фактычна каланізаваная эліта. І гэта эліта, якая не разумее каштоўнасці мовы беларускай. Лукашенко 5 хвілін там пачытае па-беларуску, і потым пераходзіць, ну, яшчэ Марзалюк. Там нешта там эпатажна скажа па-беларуску. Але збольшага гэта русіфікаваная цалкам эліта, яна ніколі не будзе праводзіць пра беларускую палітыку. І вось калі мы на сённяшнім этапе кажам, наша задача вось хаця б эміграцыі, гэта зрабіць беларускую мову мовай палітычнай. Калі яна стане палітычнай мовай, калі будзе развівацца як палітычная мова, калі кнігі спецыялістычныя, хаця б па паліталогіі, па сацыялогіі будуць пісацца па-беларуску, это означает, что мова будет жить. Покуль она не станет политичной, она не будет. Она застанется, вот, это, скажем так, культурной элитой. Хотя массовая мова, мы бачим, что это российская мова. Але наша задача, когда мы кажем про выживание, по адраджению, это хотя бы зрабіць беларускую мову палітычнай мовай. Вось у асяроддзях, калі канферэнцыі, калі дыскусіі палітычныя, гэта павінна быць на беларускай мове. Беларуская мова для беларускай эміграцыі павінна стаць хаця б дзяржаўнай мовай, хаця б на палітычным узроўні. Калі прыходзіць на Еўрарадыё, на Белсат размаўляць па-беларуску. Ужо гэта ёсць. Гэты працэс ён пайшоў, нават Ціхановская вымушана была навучыцца кепска, не кепска, але размаўляць па-беларуску, зразумеўшы, што яна выжыць у гэтым асяроддзі беларускім эміграцыйным можа толькі выкарыстоўваючы беларускую мову. І Ціхановскі будзе вымушаны вывучыць беларускую мову, калі ён хоча стаць беларускім палітыкам. Вось такая наша задача, хаця б на сённяшнім узроўні. Як яно будзе потым, гэта ўжо будзе залежаць ад маштабнай нацыянальнай палітыкі. Там пераход школы на беларускую мову, хаця б школы, хаця б, ну вось, зразумееце, што нават з 2020 года не было
наколькі я ведаю, 100% беларускай школы. То бок, каб гэтая школа і матэматыка, і геаграфія, і фізіка на беларускай мове была. Яна ўся руская. І гэта праблема для нас. І мы павінны гэтую задачу ставіць, гэта наша місія павінна быць, калі мы сыходзім з выжывання нацыі, беларускіх нацыянальных інтарэсаў. Камусьці не падабаецца, ці падабаецца, асновай нацыянальных інтарэсаў ўсё роўна будзе беларускія цывілізацыйныя пытанні. Гэта будзе ўсцяж сутыкненні. І мы хаця б тут павінны усвядоміць, што без палітызацыі беларускай мовы, калі яна стане беларускай палітычнай мовай, мы нікуды не прасунемся. І знову будзе вяртацца гэта рускамірскасць, і Расію, па сутнасці, такім чынам не пераадолець. Вось якая на сённяшні дзень наша задача. Калі ласка, толькі хуценька, бо яшчэ Амерыка у нас. Вот я совершал академическую организацию нации, я помню, что она образовалась в 2018 году, и она вообще появилась среди сословия во Франции. И у них нация — это гражданское общество, гражданское организация нации. Если это вы, в академической я не видел. И поэтому для меня, когда я не была нация, это непонятно. Почему была эта проблема, для меня непонятно. Потому что они не устроили языковую нацию. Послухайте, а громадянская нация во Франции на якой мове размовляет? На английской? На французской? Стандарты, как я пытаюсь. Так кожен, разумеется, что нация, як не, были греки, які воевали с персами, так? Як это не было национальное свято? У них не было, разумеется, это уже далекая дискуссия. Что означает не было национального, что означает не, когда мы кажем про нация слово, то ввогуле оно латинское, могу вам долго распавядать, откуда оно пошло. Нацию, слово гентес, так, означает род. Род, просто народ, то, что связано кровью. И от початку, от Рима, от Греции, все это было связано кровью. И племя, это то, что связано, и род, это связано кровью. Потом уже теоретизация, можно почитать и Фихта, який казав, что без национальной школы, без национальной мовы немецкого народа не будет. Мы можем долго дискутовать на эту тему. Добре, там до 14 стагоддзя французский официальный был. Можем довго про гэта размаўляць. Добре, вертаючись до питання Злучених Штатів Америки і зрозуміння того, що Білорусь може бути і є елементом системи безпеки. І наколькі я розумію і ведаю, що там відбувається у Європі і в Злучених Штатах Америки, такого розуміння поки що немає. По сутнасці, на жаль, гэта яшчэ вядзецца з 90-х гадоў. Вся гэта і таму і вайна пачалася ва ўкраіне. І таму і Лукашенко 30 год пануе у Европе, на заходняй цывілізацыі было разуменне того, што холодная вайна скончылася, не будзем там русскіх раздражняць, вось забярем, дадзім магчымасць краінам Балтыі ўключыцца, уступіць у НАТО, еўрапейскі звяз, а Беларусь, Украина – это частка национальных интересов России. И тому любые рухи национальные и в Украине, и в Беларуси, они на Заходе не успрымаліся. Они успрымаліся как пэўнага роду нават пагроза. Вось ёсць ліберальная Россия, там уже демократы, вось трэба их падтрымліваць. А гэта мясцовы нацыяналізм, асабліва ў Беларусі і в Украине нейким чынам адсоўваць і не падтрымліваць. Ці сфарміруецца зараз, я думаю, што паступова разуменне такое фарміруецца не ў геапалітычным кантэксце, глобальным пакуль што, але паступова хаця б у рэгіянальным кантэксце, тая ж Літва, тая ж Польшча і Чэхія пачынаюць паволі разумець, нават не паволі, а больш інтэнсіўна, што без нейкага інтэграцыйнага рэгіянальнага праекту, калі Россия застанецца, тут не будзе стабільнасці. І па сутнасці, калі казаць пра цывілізацыйныя такія аспекты, зрухі, толькі дзякуючы России, толькі дзякуючы Украіне і Беларусі, Россия застаецца умоўнай еўрапейскай краінай. Як толькі Беларусь і Украина альбо створаць свой рэгіянальны праект, альбо будуць інтэгравацца ў нейкія рэгіянальныя праекты еўрапейскія,
Расія цалкам стане азіяцкай дзяржавай. І, па сутнасці, яе геапалітычныя амбіцыі, яны кануць у лету, але гэта доўгі шлях. Дякую. Розумію, що запоминається апошнє питання, але я вам його середньо, то було питання, як Украина и Беларусь на сегодняшний день, ну, принаймні на сегодняшний день, расценивают ту активность, какая началась в связи с выходом Сергея Тихановского на свободу, и с тем, как умовная простор информационная российская, хороших русских, плюсовалася з этой нагоды. Ну, я думаю, што пакуль што такой актывізацыі, прынамсі у беларускай палітычнай прасторы я не бачу, гэта было некалькі дэлегацый, нават паўсюль зараз даволі крытычна каментуюць словы Юліі Навальнай, якую спыталі адносна Крыма, яна адказала, што а што мы будзем рабіць з тымі, хто атрымаў расійскія пашпарты, гэта складанае пытанне, давайце мы не будзем яго зараз абмяркоўваць. То бок, а гэта ўжо не ўспрымаецца, нават, скажем, у беларускім асяроддзі гэта ўжо ўсё больш і больш ўспрымаецца негатыўна, хаця там пасля смерці Навальнага былі даволі моцныя такія спадзевы на тое, што вось зараз можам аб'яднацца ў адзіны фронт, але якраз тыя людзі, якія стаялі на нацыянальных пазіцыях, яны заўсёды казалі, што гэта ілюзія. Што тычыцца вольнай Беларусі і наших памкненняў, то калі такая тэндэнцыя будзе паскарацца і будуць выходзіць палітычныя вязні і ЗША увяжацца ў барацьбу ўсё ж такі за Беларусь, хаця б спробамі сфарміраваць поле для маневру, ну, гэта можна расцэньваць пазітыўна. Канешне, гэта глобальная сітуацыя не зменіць, бо Лукашенко не ў стане зараз пераарыентавацца і такіх умоваў няма. Ну, але хаця б будзе ясна, што ёсць яшчэ адзін гулец, акрамя Масквы, на беларускай прасторы, і што нейкія ўплывы на сітуацыю хаця б гуманітарнага кшталту могуць быць аказаны, бо на сённяшні дзень галоўнае, больш нічога мы вырашыць не можам, у нас няма ні войска, няма рэсурсаў, акрамя гуманітарнага пытання. І чым больш людзей будзе вызвалена, тым лепш. Гэта адзінае, на што мы можам уплываць хаця б у ідэалагічным інфармацыйным плане. І тое, што было сказана, што трэба гэтыя пасылы ўсё ж такі высылаць у Вашынгтон, гэта тое, што мы рабілі на працягу апошні год. І яшчэ адно вельмі важнае пытанне, гэта пакуль што адносіны Менск-Вашынгтон. Европа тут ніяк дыялогу, ніякі працэс, яна не ўключана, і гэта праблема. Бо Вашынгтон можа там адмяніць санкцыі супраць там некаторых прадпрыемстваў, а Еўрапейскі звяз кажа, што не, калі ласка, няхай так усё і застаецца, мы не будзем у гэты працэс уваходзіць. І тут галоўнае, каб усё ж такі была нейкая супольная стратэгія Захаду у дачыненні да Беларусі хаця б па гуманітарных пытаннях, бо мы, як бачым, прынамсі у аспекце гуманітарным вызвалення палітычных вязняў, ну, санкцыі тут нічога не вырашаюць. Дзякую. У нам ситуация такая, что сколько годов прошло, мы бачим, что Европа, она фактично штурхає Беларусь в Россию. Вот такая ее политика. И что бы ни пробовали, ничего не отрывается. Они все ведают, они все информованы. Мы вельми подробно информовали их не один раз об этих санкциях, до чего они приводят, что треба менять такую политику. Только отписочки. Потому что Европа это политичная бюрократия. Как принять некое решение, им треба долго разбираться, принимать всякие там резолюции, проходят месяцы. Это у этой ситуации, ситуация войны. И она не может худко кероваться. Вот. И тому сподівання, що тут некие, у меня, скажем, нема на это. Хіба примуситься, як кажуть, неким обставини. Погроза війни існує довго, нічого зробити не можуть. Так от, наша позиція така, що в цій ситуації було б вельми корисно для Білорусі, як включилася Америка в цю ситуацію. І в некій ступені, ми якби, так сказати, окольними шляхами цього досягнули.
Вот. И есть элементарные причины, потому что та политика, яку проводит Трамп, это политика, ну, чоловіка, який розуміє, перш за все, прагматичний економічний інтерес. І коли йому не буде просто визволення політв'язнів, це для його, так сказати, ну, так, питання. А коли є які перспективи інвестицій, які перспективи прагматичні, от тут він може пойти. І у Білорусі є такі пропанови. Є не тільки Калій, але влада, той, хто володає цим, це Лукашенко. І об'єктивно ми зацікавлені, що нехай Америка йде на контакт з цим Лукашенком, з цим режимом. Тому що сутність, да, маленька, і нам буде все-таки відтягувати цей режим від Росії. Нам выгодно, как он имел большую автономию у своих деяний. Нам выгодно, бо мы просто тратим незалежность, мы тратим субъектность. Уже Беларусь тут называют чуть не губернией. Треба гэта вертаться. И тому тут есть, ну, кроки вельми такие послідовні. Ось, як тільки появляться некие контакти з Америкою, а потім маленькі інвестиції, а нечто ще, це некое поле для маневру для Лукашенки буде. Это меньше уплыв Путина. А это машина для неких элементарных либерализаций. Бо немачимо такий репресивний режим перемочити, коли нема неких либеральных основ. История это показывает. Вот. Тому наша вот такая, ну, позиция до Америки, сподівання, що Америка в этой ситуации може ніяк затормозить процесс страции нашей незалежности, ніяк отрывать этот режим от России. Это будет не минимально, мы не думаем, что некое там, але это будет корисно. И опошнее, что я хочу сказать по вашему питанню. Ви поглядите, що робить зараз російська бюрократія. Вони обмірковують питання железної заслони від Кольського полуострова і, так сказати, до Чорного моря. Выход с международных домов об забороне пехотных, супротивпехотных мин. И видите, вот на эту вот железную заборону, оборону, то есть в Беларуси 400 километров, 11 миллиардов злотых пришло. А вот вам экология, як там звери будут жить. Так. Вот им это пехотные мины поставят. Так само проблема уже не только для зверей, а для людей. И самое важное, когда подумать, что сучасними категориями сучасной войны, это супротивпехотные мины и эти железные плоты, кроме того, что это миллиарды будет грошей потрачено и скоррумпировано, ничего для военной ситуации не вирішають. Зараз не та війна за всім. Тим не менше, я думаю, это и будут робити, потому что там крутятся великі гроші. А что это значит для нашего народа? Что все, наша коробка захлопывается, вы в Россию, мы говорим о правах человека, но фактично реально не допомагаем. Ну, конечно, сами разумеете, что в этой ситуации 5 год были постоянные звороты до этой европейской бюрократии, никакого вынику. Абсолютно. А вот с Америкой вот чуть-чуть нечто, и хоть нечто уже появилось, хоть Келлах поехал, хоть уже 14 человек выпустили, они что там говорили, а мы здогадываемся, про что могла быть говорка. Конечно, там была говорка и про некие прагматичные интересы. Вот. Тому вот наша позиция такая, мы просто эти повороты американские подтримливаем, и он выгодный, геополитичный и выгодный нашей нации. Дякую.